Добра, і так, ми починаємо ефір. Усім привітання. Адзінае толькі пачакайце хвіліначку, я зараз усё гэта знайду, пачакайце. Яшчэ трэба пара налад толькі застаецца зрабіць. Тут ёсць, бачу, што трансляцыя пайшла. Гук ёсць? Не, бачу, што трансляцыя. Гук ёсць, гэта добра. Так, такім чынам нам трэба яшчэ акно адкрыць і паглядзець налады, каб усё там было як належыць. То бок гэта налады чатаў, гэтак далей. Адну хвіліначку зараз. Вже засталося пару секунд нават. Не тое, каб хвіліначка, а нават секунду. Так. Сюди. І ось тут здимаємо січку, тушечку і все готово. Як я бачу, сапраўды все готово, і ми з вами починаємо. Прывітанне, мае шаноўныя сябры. Прывітанне тых, хто глядзіць гэта ў запісе, тых, хто яшчэ не прыйшоў, але, напэўна, хтосьці прыйдзе. Сёння мы пачынаем з вами гуляць у Eurotrack Simulator. Сёння мы дадзім на гэта цэлы дзень, бо мне засталося ўсяго 4 стэпы, 4 крокі на тое, каб атрымаць дасягненне лайка фама. Да сяе пары у мяне атрымлівалася. Як бачыце, неяк балансаваць паміж гэтымі дзвюма дасягненнямі лайка фама і Industry Standard. Але сёння магчыма, што не атрымаецца знайсці усе гэтыя 4 гарды, якія мне засталося. Чаму? Таму што на мінулым стрыме два з гэтых гарадоў яны, як бачыце, мне падкінулі трошкі какашку. Трошкі лайна мне кінулі. Чаму? Таму што я не знайшоў іх. Першы горад гэта Вальмеера. Зараз мы паспрабуем на яго знайсці адразу. Вось, бачыце, у Латвіі ёсць такі горад Вальмеера. Але нам трэба, каб ён быў з правага боку, вось тут. І патрэбна яшчэ, каб было прадпрыемства звязанае з фармінгам. То бок там будзе такое невялічкая іконка. Магчыма, зараз пакажу. Вось гэтая іконка павінна быць. Але яны злева. Мне патрэбна, каб было справа. Ну што, як бачыце, і сёння няма. І сёння няма нічога ў Вальмееру, каб нешта можна было адвесці. Гэта тое, аб чым я казаў. На мінулым стрыме было тое самае, але цэлы дзень. Так, мяняем Вальмееру на другі горад, які ў нас есть, гэта Утена. Але Утена мае два месцы, куды можна адвесці. Гэта захад і ўсход. Так. Захад і ўсход. Ці гэта ўсходняя? Дакладна, што адно з гэтых двух маецца. І тут адно і вышэй, другое. Калі што, гэта трошкі ўлева ідзе, гэта заходняе. То бок вось гэта нам патрэбна з Кошыцы. Ну, я не супраць. Паехалі ў Кошыцы. Дакладней, паляцелі. Бо тут ёсць такі геймхак, як тэлепорт. Усё, што вам трэба, гэта купіць у адпаведным горадзе. Гэты гараж Кошыцы, чакайце, я знайду, а то магу прапусціць. Была вось і на Кошыцы. І такім чынам мы проста перамяшчаемся туды. Хуценька, на працягу пару секундаў. Вось, паколькі ў нас стаміны яшчэ даволі мала было выкарыстана. Так, мы ў гэтым горадзе нават ніколі не былі, бо гэта Воршчына, так? Ці што гэта, чакайце? Не, Кошыца гэта Словакія, Словенія. Чакайце, гэта мяне цікавіць нешта па геаграфіі. Кошыца, ты дзе? Кошыца. Будапешт. Не, Будапешт гэта акурат такі... Ой, гэта Угоршчына, а зверху у яе... Вось яна, Словакія. Так, добра.
Дякую. Я наситив свой черв'як ведаў. Трошки географію повторили, тому ми працягваем ехать далей. Так, выезжаем з гаражу і скіроўваемся куды? 10 километров всего. Хуценька подберем гэты заказ, ці замову якому заўгодна, і адвязем сёння гэта у Утена. Чырвоны свет. Мэты у нас на сёння кароткія, простыя, усяго 2 заданні. Калі мы іх выканаем, то пачнем рабіць хіба што найцяжэйшыя задачы, якая маецца дасягненне, якая маецца ў гэтай гульні, гэта Pathfinder, тыпу пашукавік шляху, магчыма так можна перавесці. Ці лепш следапыт, няхай будзе следапыт, вось так. Вось, і такім чынам там што трэба? Там трэба 100% паўтару. Гэта будзе зрабіць цяжка, гэта патрабуе вельмі многа часу. Вось, але ўсё ж такі немажліва, бо на сённяшні дзень карта, светавая карта, я маю на ўвазе, выведана на 65%, то бок засталося яшчэ 35%. Вось, калі так думаць па часе, ну то гэта мы павінны здзейсніць за гадзіну так 60-50. Вось, я думаю, што хіба каля гэтага. Штосьці з гэтага я буду рабіць па-за стрымамі, канешне ж, калі мне будзе вольны час на выходных. Вось, каб не катаваць гледачоў. А ўжо калі мы зробім гэты Pathfinder, то ў такім разе мы перайдзем да наступных DLC, якія маюцца ў гэтай гульні. У мяне зараз толькі адное. Гэта Балтыка, Скандынавія. Вось, і такім чынам і такім чынам мы будзем выконваць наступныя задачы, якія ў нас маюцца. Давайте, не хочу сюды ехаць, бо ведваць гэтую мапу ўжо як бы гэта адмыслова будзем рабіць наўмысна. Тады будзем ужо заязджаць сюды ў гэтыя прадпрыемствы і азначаць іх жоўтым колерам. А на бягучы момант у нас задача простая. Трэба ўзяць груз і адвезці яго ў горад Утена, які знаходзіцца у, дай бог памяці, у Латвіі. Była miła przejażdżka. W drogę. Ой-ой-ой, тут не петлять треба. Влево. О, мы повезем сельгазтехнику. Это сельгазтехніка хіба што. Навошта яна я не ведаю на жывёлагадоўчай ферме, але замова ёсць замова. Не нам пытацца, на што яно чалавеку, які гэта замовіў. Так. Okej, ruszajmy. Як заўсёды ўсё будзем выконваць пад добрую музыку. Сёння я чую, што музыка нармалёвая, даволі вясёлая, таму не будзе так смутна. Асабліва мне не будзе смутна, калі прыйдуць людзі настроем. Тых, хто заўсёды бывае. Ды пад добрую размову чаму і не выканаць гэта і ўсё. Правда? Вось, калі хто будзе глядзець у запісы, тут дзеля вас інфармацыя будзе такая вельмі, спадзяюся, што цікавая. У гэтую гульню я гуляю даволі недавно, нягледзячы на тое, што гульня старая. Вось, але зачапіла я на мяне недавно, у гэтым годзе, хіба што з сакавіка.
Вось, і ўжо я паспеў наганяць у ёй больш за Skręć 250 w prawo. гадзінаў. Пры гэтым выканаўшы 32 дасягнення, 33 нават. Як бачыце, даволі пладавіта, даволі хутка, і пры гэтым, шчыра кажу, гульня не згубіла свайго водару, клёну. Вот, яна яшчэ трымае, то бок, калі вы думаеце сябе спрабаваць ці не, абавязкова спрабуйце, моя вам рада. Вось, і добра, што ў гэтай гульні ёсць яшчэ 5-гадзінная дэма, то бок можаце сабе яе скачаць, 5 гадзінаў пагуляць, і калі спадабаецца, то набыць. І ўвесь прагрэс, які вы зробіце за гэтыя 5 гадзінаў, ён застанецца ў вас. А калі не спадабаецца, напрыклад, майму сыну яна не спадабалася, і ён не здолеў прыпаркавацца, што, чаму тут такое? Ён не здолеў прыпаркавацца задам. Вось, разбурыў ушчэнт гэты прычэп. Вось, і кінуў. І кінуў, нават не пагуляўшы 5 Trzymaj гадзінаў. się prawej strony, a następnie Што skręć w зробіш? prawo. Як кажуць, кожнаму чалавеку свая гульня. Skręć w prawo. Набываў, калі што, я гэтую гульню праз Steam. Калі не памыляюся, то яна праз Steam толькі і рэалізуецца. У Epic Game Store яе няма, а таксама яе няма, калі вы жадаеце купіць там праз сайт ці нешта такое. То бок толькі з тым вам у дапамогу, больш нічога. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo. Ездзіць медленно мне не падабаецца, калі што ў гэтай гульні, таму будзем, не гледзячы на ўсе абмежаванні, якія маюцца на дарогах, усё ж такі ехаць даволі хуценька, як гэта дазваляе на верхавік. Вось, штрафы я таксама ўжо не гляджу, у мяне доход, прыбытак, які маецца тут у гэтай гульні за кошт 42, хіба што гаражоў, у якіх ёсць персанал, цягачы і гэтак далей, ён кампенсуе ўсё. Таму мы проста ўжо выконваем усе гэтыя задачы на той лад, які нам дазваляе атрымліваць найбольшую асалоду. То бок не чакаць і гэтак далей. А калі, напрыклад, ехаць медленно па ўсіх правілах, ну, гульня, ведаеце, такая даволі сумная, гэта ўжо для самых такіх заўзятараў, гэтых дальнабойшчыкаў, якія маюцца тут, магчыма, сярод моих гледачоў, што яны будуць па ўсіх правілах ездзіць, глядзець на знакі. Вось, то бок нібы я ўсё жыццё марыў быць дальнабойшчыкам, не так. Калі што дальнабойшчыкам я не з'яўляюся і ў рэале ездзіць не жадаю. Мне хапае з падкрышачкай, як кажуць, віртуальных гэтых магчымасцяў, якія дае гэтая гульня, і гэтым я і задаволены. Так, нам на развязцы трэба ўправа будзе, таму асабліва не разганяемся. Гуляю я на геймпадзе. Геймпад у мяне ад Xbox One. О, нешта там, некае здарэнне. А ну, пусці. Некае здарэнне, таму перакрываюць тут дарогу. Ну, паглядзім. Я спадзяюся, не на развязцы гэтай здарэння, а яно недзе там на шашы. Zjedź w prawo. У гэтым выпадку мы зможам там праехаць оба гэтага здарэння. Гэта вельмі часта дазваляецца гульнёй. Ніякіх мандатаў за гэта не атрымліваецца, але адзінае, што можа быць, гэта калі там будзе верталёт стаяць на нашым пасе, на шашы, ён наўпрост перакрывае. Так, гэта пажарнікі, то бок гэта будзе пажар.
што дае больш шансаў на тое, што мы зможам праехаць. Што наперадзе дзе-то будзе пажар, таму што пажары нармалёва тут, нармалёва. Яны тут на адной палове шашы будуць стаяць, а мы па ўзбочыне можам іх праехаць. Калі з верталётам, верталёт вы не праедзеце, і ён перакрывае ўсю дарогу. Яго менавіта так малююць, што каб ён... Ось, бачыце, ось згарэўшая машына перагорнутая, і нармалёва па сустрэчнаму пасу праязджаеш. Яшчэ бывае такое, што запальваецца машына грузавая, то бок цягач, ну ці прычэпа цягача, там трохі складаней праехаць, але ўсё ж мажліва. І трэці выпадак, калі я заўважаў, гэта аварыя, здарэнне на дарозе, ДТЗ, карацей кажучы, на дароге, які праходзіць з удзелам трубавоза, то бок там у прычэпе знаходзяцца трубы металічныя, вось, і яны раскідваюцца на бакі, на абодва прычым бакі, то бок з правага боку гэтай цягача няшмат трубаў будзе, і менавіта з правага боку трэба намагацца праехаць яго. З левага боку выскакваюць гэтыя трубы даволі далёка ад цягача, і там ужо складаней праехаць, калі вось, напрыклад, у вас двухпасавая шаша, як тут. Вось. І адзінае, што мяне раздражняе па гэтых трубах, гэта тое, што Collision мадэль, якая маецца ў гэтым выпадку, яна выходзіць за межы непасрэдна цягача і трубаў. Там, карацей, заўсёды цяжка знайсці той момант, дзе можна праехаць, а дзе спатрэбіцца больш прасторы. Таму што пры касанні таго ж цягача, прычэпа ці машыны, то вы адразу атрымліваеце пашкоджанне, з якой бы хуткасці вы не ехалі. Таксама нейкая такая маленькая асаблівасць гэтай гульні, то такая нязручнасць, я гумою. Таму што калі вы едзеце, напрыклад, па горадзе, то вы можаце не разлічыць памеры свайго прычэпу, ну і там прыцірэцца, так бы мовіць, да якога-небудзь слупа, сцяны, вось, ці іншай машыны, напрыклад, якая едзе па вашым пасе, па сустрэчным пасе. Ну, зачэпіце. І калі вы гэта будзеце рабіць на высокай хуткасці, вы атрымаеце пашкоджанне. З вас знімуць гэтыя адсоткі, і, магчыма, потым куды ты лезеш. Вось. І потым з вас яшчэ знімуць, канечне, калі вы даставіце свой груз да мэтавай кропкі, то там яшчэ з вас знімуць грошыкі за тое, што вы пашкодзілі гэты груз. Вось. А калі будзеце ехаць медленно, то не, нічога гэта не адбудзецца. Максімум, што адбудзецца, гэта фіксаванне ДТЗ, калі гэта будзе сутарэнне з машынай нейкай, то бок там 400 евро мандат выпісваецца, і ўсё на гэтым. А пашкоджання ніякіх не было, не будзе. Вось. Гэта для таго, каб вы разумелі трошкі эканоміку. Ой, господи. Хіба што ў мяне я не паглядзеў вагу гэтага груза, які я везу, што мяне носіць вправо-ўлева. То бок, калі будзе дождж ідці, трэба будзе вельмі акуратна ехаць. Ой, гэта што, менты з правага боку былі? Ну так. Едзем праз Польшчу, Літву ў Латвію. За адзін дзень мы гэта не зробім, нам прыйдзецца адпачываць недзе там па дарозе. A następnie skręć w lewo. Так што... Skręć w lewo. Недзе там на заправцы. Мы зробім адпачынак. Заправімся і паспім трошкі. Ай, прабачце, сёння нешта з носам дзеецца не тое. Можна, канешне, пайсці закапацца. Хіба што так і зраблю, але трошкі пазней. Хацелася б ўсё ж такі давесці спачатку.
Тут камера висит некая, на что она тут висит? До речі, коли збираєтеся гуляти в цю гульню, я вам раю все ж таки використовувати геймпад, бо на клавіатурі це магчыма, але ёсць свой нюанс, яна не вельмі зручная, мне не вельмі падабалася гуляць на клавіатуры. І я купіў сабе геймпад, бо мноства гульняў маю, якія патрабуюць. Не патрабуюць, а на геймпадзе гуляць у гэтай гульні значна карысней, значна зручней. І такім чынам у гэтым геймпадзе маім нават ёсць адваротная сувязь у выглядзе вібрацыі. І калі думаеце купляць ці не, раю, дакладна раю ад Xbox One. Геймпад даволі якасны, асабліва з гэтай вібрацыі, яна вельмі якасна перадае рэльеф. Вось. Ну, канешне ж, гульня падтрымлівае ўсю гэту адваротную сувязь. Вось, і геймпад гэты працуе даволі якасна. Я яшчэ на сваім канале таксама вяду геймплейныя відэа па Ghost of Tsushima. Дакладна, у гэтай гульні геймпад працуе як належыць. Вельмі прыемна гэта асэнсаваць. Вось, і карацей, калі думаеце, то не думайце, раю. Ён вам спатрэбіцца ва многіх гульнях, і вы будете атрымліваць толькі асалоду ад карыстання такімі сродкамі. Бляха-муха. То я б чым я і казаў, за цяжкі груз. За цяжкі груз і за высокая хуткасць была. Дзякуй Богу, вырулілі. Так, нешта мяне гэты нос все ж таки даканае. Чакайце, я зараз пайду закапаюся. Две хвилинки, пробачте. Ось, зараз вернуся.
Так, я повернуўся. Прабачце, што прыйшлося пачакаць вам. Так. Эй, ну, блин. Ну што не так ужо з гэтым геймпадам? Гэта не геймпад, калі што гэта... Гэта гробаны Bluetooth адаптер. Давай, пераподключайся хутчэй. Зараз уже каплі пачнуць дзейнічаць. Кроплі. У нас будзе трохі лягчэй. Да што не так з вами усімі? Геймпад не можа далучыцца цяпер. Да што такое? Давай, давай. Ой, як ты мне дорог гэты адаптер з гэтымі выгібонамі ўсімі. Давай, далучайся. Хіба што ёсць? Не? Чакайце. О, ёсць. Усё, добра, едзем далей. Так, занадта хутка. Зараз будзе даволі такія кручастыя павароты. Ну, ўжо хуценька і спаць хацім, я бачу, там стаміна ўжо канчаецца, яшчэ хіба што 120-150 нейкіх там кіламетраў будзе чырвоная. Хаця магу памыляцца, можа ўсё 200 кіламетраў праехаць прыйдзецца яшчэ. Цягнічок, цягнічок. Яны тут, на жаль, кароткія ўсе, якія, ведаеце, нереалістычныя. Такіх кароткіх цягнікоў вже не існуе, напрыклад, насамрэч. Jedź prosto. No, мы каля Любліна. Хіба што ў Беластоку недзе будзем адпачываць, такое адчуванне ёсць. Захутка. Хіба акуратней. А ты што стаіш проста? Так, што за горад у нас уперадзе цікава? Гэта і будзе Люблін ці не? Так, гэта яны ёсць. Так, чакай. Я хочу паглядзець мапу, што мы тут можам выведаць без дапамогі. І лепей праехаць тут прямо, тут направо і потым налево. Гэты GPS заўсёды малюе нейкую карцінку такую непрыдатную для нармалёвага засваення. Strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Калі ў некага будзе пытанне такое, што накшталт, што чаму
Я тут сам обираю дорогу, хіба што магчыма, што некія дарогі не прызначаныя для цягачоў. Адкажу проста, што нават калі дарога не прызначаная для цягачоў, то яна не адмалёвана тут, у гэтай гульні. То бок, калі яна ўжо намалёвана, вы можаце ездзіць паўсюль, не глядзець на гэтае, як кажуць, абмежаванне па вазе транспарту. Ой, слуп. Проехали. Przygotuj się do skrętu w lewo. Здесь бачите, он меня влево посылает. Что за Skręt GPS? w lewo. Ну что он так ходит? Przeliczam trasę. Ну, конечно, тут по городу, калі ездишь, тут заўсёды будзе чырвоны колер. На светлафоры. Я уже не памятаю, калі апошні раз нармалёва праязджаў праз светлафоры. Заўсёды чырвоны, заўсёды. Кажуць, што існуе недзе там зелёная хваля. Przygotuj się do skrętu w У lewo. гэтай гульні такой няма, ёсць толькі чырвоная хваля. І гэта не пра камунізм. Бачыце? Skręć w lewo. Гэта пра светлафоры. Я яшчэ сабе наліў колы. Смачна. Jedź prosto. Ах, заіншила, ну слухайте. Ну неприємно ж так кататися. З червоного на червоне. А колькі часу губляецца, вы сабе уявіце. Колькі часу губляецца, то бок праз гэтую кароткую адлегласць, якая маецца праз гэты горад, так? То бок там, ну, не ведаю, ну, кіламетраў 5 няхай будзе. Ты павінен ехаць ці не паўгадзіны свайго жыцця. Віртуальнага маецца на ўвазе, конечно. Нереальнага, а віртуальнага. Але з-за гэтага і, канешне, рэальны час таксама зацягваецца. Так, аккуратнее. Бо везем цяжкі груз, уже пару разов занесло. Трактарчык маленечкі. Стаіць проста на месцы, нічога не робіць. Дарэчы, чаму распрацоўшчыкам не зрабіць трошки больш інтэрактыўным асяроддзе? Той самы транспорт, трактарчыкі гэтыя, каб яны не стаялі, а ездзілі. Трошки там рухаліся, вырашыліся. Ідзі ў сраку, я еду нармалёва, што ты дачапіўся да мяне. О, нарешті подзейнічалі кропелькі. Носом стало легче дыхаць. Так, колькі у нас там яшчэ стаміны? 10% ёсць нармалёва.
Паліва нам таксама яшчэ надоўга хопіць, хіба што да самой Утэны, але ўсё ж такі мы заправімся па дарозе да яе. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Слухайце, за ўвесь тыдзень сёння неблагая музыка, мне падабаецца. Я разумею, што гэта вокал хаус, ці як гэта называецца. Вось, гэта не найлепша ў плейлісце, калі што ў мяне вы не знойдзеце гэтай музыкі, але ўсё ж такі гуляць пад яе даволі прыемна. Занадта хутка нам не трэба тут ехаць, бо вынесе. Мне падаецца так. Трэба трымацца ў межах 100 кіламетраў. Едь. Трошечкі напужаўся. Зусім трошкі. Ніхто нават не заўважыць. Jedź prosto. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name. Gasping into a Ці паспею вас аб'ехаць? life is happy, but it's so Паспею, бо няма нікога на сустрэчцы. really make us А, менты. Халера з вами, едьце там сабе патроху. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. Дарэчы, яшчэ адзін такі даволі цікавы пункт. Бачыце, якая дарога тут тыпу ў Польшы. Насамрэч, іх уже даўно не існуе гэтай дарога. У Польшчы ўжо даўным-даўно Jedź prosto. зроблены хуткасныя шашы па ўсіх напрамках ад Варшавы і ва ўсе бакі. Што на мяжу з Славакіі, што на мяжу з Нямецчынай і гэтак далей. Так што яшчэ адзіны пункт дзеля распрацоўшчыкаў дадаць все ж таки нармалёвую шашу. Таму што у рэале я езжу з абмежаваннем 160 км на гадзіну, а тут я 100 км нават не магу аб'ехаць, бо толькі з-за таго, што ў мяне цяжкі прычэп, я не магу разагнацца, бо мяне занясе. Бо даволі мноства, вялікая колькасць гэтых паваротаў, даволі вострых. І трэба зніжаць сваю хуткасць. Ось бачыце, бля. Яшчэ б трошечкі паехалі бы ў бок. Так, не сустрэчся нікога. О, як мне падабаецца гэта блакітны мост. Абажаю яго, перакажучы. Ён не ведаеце, на што нагадвае вельмі. Нагадвае гэты мост у мастах, які ёсць. То есть праз Нёман. Шэренькі такі самы металічны. Ой. Ён просто найлепшы ў свеце, на мой погляд. Бо ўсе Беларусі, напрыклад, я ведаю па досведу з Гродна тым же самым. Усе масты будуюцца звычайнымі такімі плітамі, што ли. Ці як гэта яшчэ апісаць. Калі на слупах просто стаіць пліта. Вось, і ніякіх канструкцыяў зверху, нічога такога няма. Тут такая прыгажосць, каркасны гэты мост. А яшчэ каб пад вясны быў, ой. Як бы гэта прыгожа было, правда? Што праз Нёман, што праз Днепр, Бярэзіну тую самую, Сож. Якая была прыгажосць. А уявіце, вось, калі хто ёсць з Брэсту, праз Мухавец, праз Буг, Прыпяць. Гэта ж якія шырачэзныя, прыгажэйшыя масты атрымаліся.
Я разумею, што гэта трошкі даражэйшае павінна быць за звычайныя масты, якія ў нас будуюць, але ўсё ж такі прыгажосць была б неймаверная. А дзе мы, у якім гэта мястэчку? Нешта я не пазнаю яго. Нешта маленечкае такое, мы яшчэ да Варшавы не даехалі, калі што. Дарэчы, мы толькі што пазяхнулі. Гэта значыцца, што худзенька будзем шукаць месца адпачынку. О, пачырванелі. Цяпер дакладна будзем шукаць. На першым жа прыстанку трэба будзе зупыніцца і адпачыць. Так, збіваем хуткасць. Бо у нас занадта пакручастыя павароты. Трэба акуратней. Так, а зараз глянем на мапу. Ці далёка у нас тут нешта ёсць. О, я ж кажу, у Беластоку будзем адпачываць. Глядзіш ты, як у ваду глядзеў. Так, ну вось сюды, на майстэрні будзем. На майстэрні будзем адпачываць. І, дарэчы, праехалі мы даволі шмат, 250 кіламетраў, бачыце? Ну вось так вось. Вельмі шмат, на мой погляд. А што там лятае так? Гэта птушкі лятаюць так, нібы дельтапланы, вось бачыце? О, распрацоўшчыкі, маглі б ужо зрабіць трошкі лепш. Ну гэта ж не так ужо і цяжка. Няўжо птушку намаляваць было цяжка нармалёва. А то, на мой погляд, зрабілі горш, чым у танках. У танках лепш птушкі малююцца. Jedź prosto. Так. Расплюшчы вочы. Ты яшчэ не такі стомлен, мы ўжо даехалі. Уже няма чаго табе тут вочы гэныя плюшчыць. Przygotuj się do skrętu w lewo. Ну так, мы ж на чырвоны паехалі. Ой! Вось зараз бачыце злева у люстэрку тое, аб чым я казаў, што калі медленно едзеш, то максімум мандат атрымаеш, а пашкоджанняў ніякіх. Ну, нам сюды, калі што, мы тут будзем адпачываць. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Не ны, баба. Мы сюды адпачываць едзем, няўжо ты не бачыш? І патроху, паціху. Давай, паказвай. Эй. А чаму ты не хочаш мне паказаць, што тут зона адпачынку, алё? Так. Давай, пачынайся ўжо. Тут жа ёсць месца? Ёсць. Ну. Гульня. Мы прыехалі адпачываць. А ну дай адпачыць нам. Холера тебе бери, что в это деется. Не дает тут отпочить. Это хиба что за причепу. Так. Калі што, вон там бачыце, у нас яшчэ ёсць гатэль. У нас яшчэ ёсць гатэль. І наш гараж беластоцкі. Зараз мы туды і поедем.
Раз такая шляпа, одразу поедем у наш гараж. Бо там повинно быть... Что? Вы ж не у отворотный бок шли, хлопцы. Skręć w lewo. Да хватит уже позяхать тебе. Нормально ты себя отчуваешь. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Ой. Не что я забаните. Где тут наш гараж? Коли не помиляюсь, у Білостоку у нас великий гараж, тобто там ми 100% повинні знайти місце для відпочинку собі. Ось, бачите, великий. Тут навіть палівна станція у нас є. О, не ведав. W porządku. Znajdziemy inną trasę. Да не ной ты. Я не помиляюся, треба носом хоча б заїхати сюди. О, єсть. Відпочиваємо. Нарешті. Ну, поехали. Не, поехали по кругу. Ну давай, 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 что ты стоишь? Міліметраж, який там був у причепа. Я ж забувся, нам ще й заправитися треба було. Так. 1.18. 1.18. Ну, мне что дороговато. Чему такое палево дорогое? А ну, за одинку. Skręć w lewo. Ну вот и все, поехали далее. У нас осталось 460 километров до Утени. Так, мы же идем в Утену, коли я не помиляюсь. Утена заходняя, ці усходня. Утена усходня повинна быть. Ну, тут уже без отпочинку. 460 километров, это халя 40 хвилинов. Ой, максимум 30 хвилинов. Jedź prosto. До речі, я забув, ведаєте, що вам розказати?
Сёння на зніжкі з'явілася гульня Construction Simulator. Я гуляў яе вельмі давно, не ў гэтую частку, вось якая была, да, гэтай частцы, якая выйшла. Вось, таму хоценька будзе у нас відэа новае на канале. Construction Simulator ўсё ж такі лягчэй гуляць і пачынаюць гуляць, ніж у Flight Simulator майкрасофтаўскі, але карацей. Хуценька будзе відэа. Это факт. З'явіцца яшчэ адна гульня на канале. Тут, конечно, при выезде с Белостока у бок Литвы дороги такие. Мало того, что узкие, так яшчэ и поворот за поворотом погоняет. Что это за хлопец такие едет? Так народно уже, так медленно. Я обогнать его я смогу, не. Ну, дякую Богу, обогнали, можно ехать спокойнее. Дякую Богу еще, что и самые крутые повороты не аккурат каля городу, то мы можем тут, як учасно отбылся гэты обгон. Опередження. Крацей, что самые крутые повороты не аккурат каля города. И уже тут можно трошки притиснуть на педаль. Ой, захудка. Jedź prosto. Мы яшчэ ў Польшчы. Колькі тут яшчэ ехаць да Літвы? Я ўжо не памятаю. Але падазрона прямая дорога стала. Хіба што ўжо хуценька. Что у нас, світанак? Угу, 3:36 раніцы. У этой гульні заўсёды світанак так рано пачынаецца. Ён такі заўсёды прыгожы, больш-менш. Не зусім рэалістычна, што ён заўсёды, калі сонца ўстае і няма ніякіх аблакоў на небе, то ён заўсёды ружовенькі такі. Усё ж такі ў рэальным жыцці світанак трошки адрозніваецца ад таго, што... Ой, за хутка. Ад таго, што мы бачым у гэтай гульні. Тым не менш, усё роўна гэта прыгожа. Вось так, патрошки пачынае яснець, святлець. А вось і Літва, я бачу ўжо мяжу. На мапе, калі што, на мапу я гляджу. Не перад сабою, конечно ж. На мапе бачна, што ўжо мяжа хуценька будзе. Не, хлопче, няма чого тормозить, едем, тут прямая дорога. Trzymaj się prawej strony. У сенсі. А як тут яшчэ? Вось мы ў Літве ўжо.
І одразу почали з мандату. Тільки уїхали. На. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Jedź prosto. Як на розв'язці нам треба наліво. А для того, як повернути наліво, нам треба Trzymaj się спочатку lewej повернути направо. Все логічно. Trzymaj się prawej strony. Trzymaj się lewej strony. Є, нарешті шаша хуткасна. Ось така шаша повинна бути во всій Польщі, поміж великими городами. 4 полоски, 4 паски. І хуткасне межування, коли не помиляюся, 130, 110, не пам'ятаю, вже для тягачів, а не для легкового транспорту, це буде 160. Нехто прийшов, привітання тобі. Коли не тяжко, напиши нечто в чат. А, ВРВ. Привітання. Ти, як я бачу, стабільно вже починаєш раніцю з стриму. Кап завітать, привітатися. Trzymaj się lewej strony. Trzymaj się lewej strony. Ці отримається... А, ти на питання відказуєш моє. Ці отрима... Ха, била ти, божечна. Дякую, що не пошкодив нічого. Ну, у мене для тебе добра новина. Якая? У мене так само одна есть. Випуск перед знятий. Віншую тебе так само. Дякую за новину. Коли будеш викладати? Як і планував, у неділю.
Па сюжэту будзе перастрэлка. Перастрэлка гэта як у вэстэрнах. Так, у нядзелю. Добра, буду чакаць. Типу там двубой нейкі такі, да, будзе? Перастрэлка. Ці ты там горад будзеш зачышчаць нейкі? Які быў захоплены бандытамі. Ці ты сам бандытам па сюжэту? Я не ведаю, калі што пра RDR 2 нічога. Добра. Інтригу закручвае. Глядзі ты на яго. Trzymaj się prawej strony, Dobra, a następnie dobra. zjedź в право. Экшон наше і ўсё. А у мяне таксама ёсць навіна. Сёння раніцай прыйшло пісьмо са стыму, што Construction Simulator на зніжкі быў. То ўжо яго купіў. І таксама буду яшчэ Construction Simulator здымаць. Бо нешта ў мяне не пайшло з Microsoft Flight Simulator, там даволі складанае навучанне. Я яшчэ ўсё ж такі не асвоіў, як лётаць на гэтых самалётах. Даволі цяжка. Ну, але паспрабую ўсё ж такі на гэтым тыдні разабрацца, каб можна было здымаць відэа. А вось з Construction такой праблемы няма. Там усё інтуітыўна. Я вельмі даўно гуляў на ПК, маецца на ўвазе клавіатура мыш. То бок там усё даволі проста, больш-менш. У параўнанні, дарэчы, ты павінен ведаць, як працуе дрэваапрацоўка ў фармінг-сімулятары. То бок гэтыя маніпулятары, гэтак далей. Вось гэта складаней, чым у Construction Simulator усё гэта маецца. Ось. О, нехто нават і трэці ўжо зайшоў. Вы што там, у адным мяшканні жывеце? Што разам прыходзіце? Хто трэці прыйшоў? Прывітанне табе. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Гэта ты не грузіў бярвенне ў сноўранеры. Пакуль не, але калі вы былі з Янам правы і праз колькі ўжо засталося 8 дзён павінна быць зніжка на сноўранера, то ты мне ўжо пакажаш, я так спадзяюся. Як гэта ўсё будзе выглядаць, як гэта складана ці не складана. Бо, дарэчы, ты вось здымаеш відэа па сноўранеру, кожнае з іх гляджу, і апошняе было у кар'еры. Ты там недзе ехаў, казаў, 6-7 дзён засталося, ну. І гэтак, ты казаў, што гэта не так ужо і лёгка, як ты там едзеш сабе, а выглядае гэта ўсё проста, тыпу, ты ціснеш W, ніякай складанасці, карацей. Бо пад коламі гэтыя камяні самі сабой нібы зжыраюцца. І цябе гэта нічога не каштуе. Так, я тут трошки за дорогою поназираю, бо поворот за поворотом зараз буде. Przygotuj się do skrętu w У lewo. нас залишилося 113 кілометрів вже до Утена. Skręć w lewo. О, дзіўныя людзі, у мяне ж перад вами гэта нема перавагі, вы ж не павінны мяне прапускаць. Чаму вы так робіце? Ужо 4 гледачы на стрымі. Калі ласачка, напішыце нешта ў чат, а то акрамя вэрва ніхто нічога не піша. Хаця б каротенькае «Вітаю!» Гэтага будзе дастаткова. We're getting close.
Jedź prosto. Трохи знизить хуткость. А то у мяне зараз цяжкі груз, калі не зніжу, то мяне просто вынесе з гэтай шашы. Апынуся недзе там сярод дрэвавых мызоў. Буду себе Trzymaj się выкарчоўваць prawej неяк. strony, a następnie jedź dalej prosto. А тым часам 70 кіламетраў засталося ўжо. Ўжо хуценька будзем на месцы. І першая задача на сёння ўжо будзе выканана. Першы стэп, першы крок. Атрымаецца зрабіць. Дарэчы, вось ВРВ павінен памятаць, пазаўчора мы яшчэ гулялі ў Евротрак сімулятар, у нас у 2 гарадах не атрымалася знайсці, у 3 гарадах не атрымалася знайсці задачу. Вось гэта першы з іх, гэта Утэна усходняя, а у Вальміеры я так і не знайшоў, так і не атрымалася нічога знайсці. У нас яшчэ з такіх праблемных гарадоў быў Ліпая Trzymaj się lewej паўднёвая. strony, a następnie skręć w lewo. То бок, магчыма, не ўсё так Skręć w lewo. лагодна і складзецца сёння з гэтым выкананнем лагафама. О, шкляны дах, я нават не ведаў. Тебе трэба глядзець не праз дастаўку груза, а праз кантракт, дзе ты найме там працуеш. Каб знайсці дакладна, магчыма яшчэ і тыя добрая ідэя, калі што. Калі зномку, ой, зачаплю, ой, зачапіў. Калі не знайду у апошні момант гэтага кантракту, то так і зробім. Сапраўды я ўжо прывык на сваім цягачы ездзіць і шукаць грузы, замест таго, каб проста знайсці замову нейкую. Да ідзі ў сраку, дзе ты ўзяўся? 1500 адгрыз. Паскуда, бляха. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. А вось ён сцяжок. Ужо на мапе відаць яго. Дарэчы, ВРВ, ты гуляў калі-небудзь у гэты Construction Simulator ці не? Ці ёсць у цябе такі досвед? Бо гульня даволі старая. Я памятаю, мне яшчэ быў камп'ютер, ці то першы, ці то другі ў маім жыцці. Яшчэ быў манітор LT. Я ў гэтую гульню ўжо гуляў. Прайшоў даволі хутка на той час, але Skręć w зараз... prawo. Не гуляў, добра. Магчыма, табе таксама будзе цікава. Было цікава гуляць, бо там, што мяне ўразіла, мноства механікаў, апроч будовы нейкай, перавозкі грузаў і так далей, ці там разгрузкі, загрузкі транспарту, там яшчэ ёсць і разбурэнні, то бок табе трэба было зносіць нейкія Przygotuj там się do skrętu w prawo. будыніны, на месцы которых табе трэба будзе потым пабудаваць нейкую іншую будыніну, ці то жытловую, ці Skręć камерческую. w prawo. Ну, карацей, такая была цікавая гульня. Спадзяюся, што у яе апошніх версіях
нічога не змянілася у плане геймплею. Jedź prosto. Jesteś u celu. Приехали. 13-16. Якая магічная лічба? 13. Зараз адразу будзем адзначаць гэта ўсё. Наш прагрэс. Добра, вяртаемся да гульні. Так, што ў нас там па стаміне? Я не звярнуў увагі на гэта адразу. Лепей выспацца. Але давай паспрабуем, магчыма, у Вальмеера будзе заказ. Таму мы не... Бляха-муха. Так. Вальмеера. Так, гэта не тое. О! Глядзіш, ты адразу два. З Даўгавпілсу і з Прагі. Nie, нам трэба лепей з Даўгавпілсу. Znaleziono sygnał GPS. І мы адразу нават не будзем адпачываць, проста паедзем. Так, Даўгавпілс, сюды хадзім. Вось ён. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Па назове кампаніі шукаць. А там і так можна, бо я не заўважаў раней. Гэта ж усё роўна будзе тое самае, слухай, а у чым розніца? Толькі што будзе карацей спіс, магчыма. Не, з аднаго боку карацей у тым сэнсе, што табе трэба будзе ў адпаведны горад весці, а з другого боку будзе... Tu w lewo. Ён не будзе карацейшым з-за таго, што гэтыя прадпрыемствы яны маюцца па ўсёй краіне. Яны проста будуць перахрэшвацца з тымі гарадамі, якія табе не патрэбны. Класіфікацыя. Па грузам я памятаю, што можна было. Па класіфікацыям там сарціроўка працуе. Не, я лічу, што ўсё ж такі лепей праз назву гораду шукаць. Skręć w prawo. Так, 17 кілометраў. І там, калі не памыляюся, колькі было? 150-200? Хіба што нам так? Да, Вальмееры. Дарэчы, жывучы ў Вільні, ты быў, праехаў усю Балтыку. Мне падаецца, каб я жыў у Вільні, я б ужо аб'ездзіў і Латвію, хаця Латвія мяне менш прываблівае, але вось Эстонія, так, я б нават і з Польшы ў Эстонію з'ездзіў, ведаеш? Было б круто, мне падаецца, паехаць на гэты фінскі заліў, паглядзець з боку Эстоніі. Ды ўвогуле кажуць, што гэтая бляха эстонская сталіца выскачала з галавы, яна вельмі добра выглядае, такая вельмі прывабная з турыстычнага пункту гледжання. Не Тартуш там не Тартуш сталіца. Бля, голова два уха. Долбаный Альцгеймер. Таллин, бляха-муха. Дякую, я уже поглядел. Чакай, пропустил твои гэты паведамленне мінулае. Не зусім, там фішка ў тым, што на прадпрыемстве праходзіцца 2-4 контракты. А на местечко 15, 30, 40 калі вялікае месца. Ну так, згодны. А чаму на прадпрыемства 2-3, калі вось мы возьмем з тобой зараз Латвію, і там прадпрыемства нейкае агра, напрыклад. І гэтых агра, ну, слухай, больш чым у палове гарадоў у Латвіі ёсць. То бок іх там каля 8, калі не памыляюся.
І на кожне гэтае месца як мінімум будзе адзін заказ. То бок гэта павінна быць 8. Ну, карацей, ўсё роўна так, гэта будзе значна меней. Вось. У гэтым ты правы, конечно. Эвикши ЗС какой-то. Так называется предприемство наше. Але, дзякуй Богу, гэта будзе апошні. Апошні ўжо заказ у Латвіі. Ты успомни, колькі у мяне ачывак у Евротрак. Памятаю. Я твою экспертнасць не ставлю пад нейкую там пытанне у гэтай гульні. Але ведаеш, як гэта? Адное, калі табе дапамагаюць узяць гэтыя ачыўкі дасягнення, ці наадварот нават робяць іх за цябе. Вось ёсць такія людзі, якія любяць, каб за іх рабілі ўсё, праўда? А іншая справа, калі ты ўсе гэтыя дасягненні кроўю потам выключна сваі. Так, пры дапамозе добрых сяброў, которые з'яўляюцца ў чаце і даюць вельмі добрыя парады. Вось, але ўсё ж такі свая гэта кашуля, яна бліжэй да цела. Як і сваё меркаванне, аб тым ці іншым. Гэта я так, я просто воздух сутараю. Przygotuj się do skrętu w prawo. До речі, ти гуляв на геймпаді ці ні? Бо у мяне геймпад ад Xbox One, і калі едзеш щось по гэтай дарозе, ён на руках трасецца. Памятаю, быў такі даволі доўгі шлях, тут там кіламетра 4 трэба было у гульнявых 4 кіламетра праехацца по гэтай грунтовай дарозе, і бляха ўсе рукі адбіў. Потым геймпад палажыў, а рукі яшчэ такія дрыжэлі трошачкі. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Так, бачу, што нешта напісаў, пачакай секунду, літаральна. Zjedź z ronda. Так, ну тое, што я кажу, гэта не столькі рабіць ачыўкі за цябе, колькі спробы штовхнуць. Так, безумоўна, я пра гэта казаў. Дакладна карыстанне механікамі грузаў гульні. Я на лаптопе гуляю. То бок ніякага табе геймпаду. Jedź prosto. А я, да рэчы, не разумею, як можна так нармалёва атрымліваць асалоду, калі гуляеш на лаптопе. Я у сваім жыцці колькі раз гуляў. Вось дзецям, калі купляў тут геймінгавыя гэтыя лаптопы, калі мы пераехалі толькі ў Польшу. І, яны давалі карыстацца, бо ў іх лаптопы магутнасці былі лепшыя за мой комп. І, карацей, некаторыя гульні, хацелася паглядзець на максімальных гэтых наладах графічных. Шчыра кажу, такі сябе досвед. Не тое, каб непрыемна, але асалоды, насамрэч менш. Бо ў мяне, калі што, манітор колькі, 24 ён ці Na больш? rondzie zjedź trzecim 24. zjazdem. 144 Гц, у малых таксама 144, але ў іх 15 ўсяго ж. І яно, ведаеш, такое сабе. Усё трошки па-іншаму ўспрымаецца. Але, слухай, яны таксама, як і ты, ось колькі ўжо, 2 гады? Дакладна 2 гады гуляюць, ніхто з них не супраць гэтага, не хочуць сабе нешта іншае, там манітор хаця б, ці іншую прыладу нейкую. Іх ноутбук, лаптоп гэты задавальняе поўнасцю. Плюс багата спраў попутна раблю на лаптопе. Разумею. У мяне, ведаеш, які досвід быў падобны. Магчыма, ты таксама яго выкарыстоўваеш. Гэта калі я працаваў
на одной айцішнай канторы яшчэ ў горадні. Вось, і пакуль там паміж мітамі ці нейкімі справамі сваімі быў час, то я гуляў Fallout 2. Ну, разумею, што гэта даволі старая гульня. Яна там увогуле нічога не Na весіць rondzie і zjedź pierwszym zjazdem. аператыўнай памяці зусім не патрабуе. Zjedź z ronda. Вось, карацей, вось так вось праходзіў мой працоўны дзень. Часткова ў гульні, часткова ў працы. Асобна, да, вось гэта я люблю. Ціхая клавіатура гэта must have. Я нават сабе купляў, у мяне механічная клавіатура, але такая, каб была ціхая. Трошкі каштавала грошы, але гэта досвед, які раю ўсім. Абсалютна. В параўнанні з іншымі механічнымі клавіатурамі гэта проста неба і зямля. Zjedź z ronda. І зараз вынесе хуткасць занадта высокая, трэба зменшыць. У мяне мікрафон просты, старую клавіатура было вельмі моцна чуваць. Дарэчы, слухай пра мікрафон. Свой, который я сёння карыстаю, ён не кандэнсатар, ён іншай такой справы, карацей, дзешманскі. Jedź prosto. То бок там каштаваў $100, ці можа мне за $100. Але я хацеў сабе набыць увогуле абсталяванне не для стрымінгу, калі што я купляў. Гэта я купляў проста з-за таго, каб мяне на мітах маіх з супрацоўнікамі было добра чуваць. Бо я такі, я люблю добры гук, калі што, і таму што навушнікі купляю, што іншае ўсё намагаюся рабіць гэта высокай якасці. А гэты мікрафон, карацей, чаму вырашыў менавіта яго, а не тое дарагое абсталяванне, там коштам $300-400 у меня было альтэрнатыва. А з-за таго, што ёсць такі чувак, яго, напэўна, ведаеш, калі увогуле што-небудзь шукаў на Ютубе пра StarCraft 2, ён завецца Алекс 007. Ён украінец, жыве ў Кіеве, і апошнія гадоў 20 ён прафесійны гуляе ў StarCraft. Ён быў спачатку прафесійны гулец, так, член гэтай нацыянальнай зборнай. Вось, а потым стаў рабіць відэа і каментаваць. Яго ўвогуле ўзялі потом прамоцыі Blizzard. У яго нават свой сет ёсць у гульні, так, з ягонай гучкай і гэтак далей. Карацей, чувак мега круты. І я дазнаўся пра ягоны мікрафон зусім нядаўна. Ён, калі што, зарабляе вельмі неблагія грошы. Там даходзіць, я некалі там цікавіўся ягонымі прыбыткамі, і яго дахадзіла там у месяц нават до $15,000. То бок, чувак зусім не бедны. Але мікрафон, які ён юзае, гэта дасюль мікрафон проста з гарнітуры Logitech, якую ўжо не выпускаюць гадоў 10, то бок ён набыў яе вельмі даўно. Ён набыў яе проста для хатняга карыстання. Мікрафон там просты, абсалютны, але вось ён неяк так наладзіў супрацу з гэтым аквалайзерам на кампе, што гэты гук у яго дасюль. То бок, мікрафон гэта такая штука, што не заўсёды патрэбна купляць самае дарагое. Вось, галоўнае проста, каб ён працаваў так, як ты ад яго чакаеш. Таму я вырашыў вось так купіць больш такі танны мікрафон, ніж купляць увогуле абсталяванне з музыкальнай карты, гэтак з гукавай карты гэтай і гэтак далей. Вось, і спрабаваць усё гэта справу заставіць працаваць разам з кампутарам, дзякуючы толькі софту.
Ну так. Вось. А недавно просто апошні колькі год, нават менш за год, слухай, гэта было, я пазнаёміўся з Ваданосавай і яе кампаніяй Na колькі rondzie zjedź drugim zjazdem. осенню хіба што у кастрычніку мінулага года. Вось, то там, канешне, уся гэтая, Zjedź z ronda. мовіць так, брыгада людзей, яна проста ўпарваецца па гэтаму гуку. У яе ж увогуле муж, ён айцішнік, але другая ягоная справа гэта гукарэжысёр. Przygotuj się То, do канешне, skrętu w prawo. канешне, прафесійнае абсталяванне, яно вырашае вельмі часта і дазваляе рабіць неверагодныя рэчы. Але трэба ўмець, гэта не так, як я. Я як свіня ў апельсінах разбіраюся ў гэтых мікрафонах. Чакай, я пишу две аудиосцежки, потом свою кидаю Adobe Audition 7 минут. І все цудоўна. То бок ты, калі пішаш, ты... мы ўжо 14 зрабілі. Трэба адзначыць. Так. Калі ты пішаш ролик, ты гукавую дорожку пішаш асобна, правильно? Я разумею. Бо калі што, я не так раблю. Так, нам трэба адпачыць, але дзе? Так, у нас засталіся два гарады. Ліепая, паўднёвая, і Піцер. У Піцер, калі што, мы не шукалі. Там праз оверлей NVIDIA можа раздзяліць. Трэба пагугліць. Ты праз NVIDIA неяк записываешь. Guess it's been a while since I fell in love, but after last time, don't wanna mess things up. You're so beautiful. Так. Чекай, мы зараз будем шукаць наш гэты Ліепая паўднёвая. Першая гэта паўночная, а гэта тое самае. Так, Ліепая паўднёвая у нас адсутнічае. На жаль, усё ў паўночным. Так. Недзе тут. Калі не памыляюся, мы там былі. Зараз трошки пагляжу. Вось сюды нас пасылае. Так, мы тут былі, а нам трэба сюды. Значна ніжэй. Так, ну што, такім выпадку Піцер. Guess I didn't know it went this way. One drink too much and Там павінна быць такі іконка зелёненькая, нібы соненька, вось яна злева тут. Нам трэба, каб справа было. І ў Піцер нема. Халера. Так. Мы пераходзім сюды. Так. Гэта таксама паўночная, гэта паўночная. Не спрацавала ВРВ твой лайфхак, што трэба шукаць нейкі іншы заказ, а не груз. Усё роўна ў паўночную толькі шлюць. Ага, дзякуй за інструкцыю, дзякуй. Ну-ка, давай.
Питер, Питер, Питер. Где ты наш будешь, Питер? Я щось не розумію, чому таке враження, ніби ті самі закази є, інших нема. Ну так, іншого не остається, тільки йти спати. Поїхати відпочити, бо у нас вже все правда там стаміни нема. Давай, давай, давай. Так, куди ми поїдемо? Відпочивати. О, сюди, то бок гэта направо. Можа зрабіць трып на пароме і заказы... А, трып таксама скідвае заказы. Ну, бо там праходзіць... Чакай, гэта механіка ці проста з-за таго, што час праходзіць? Час праходзіць. Ну, то бок трэба туды ў такім разе, бо я памятаю, нешта падобнае было, але ў мяне быў трып невялічкі з Скандынавіі ў Данію. Ну, не Скандынавіі, лепей казаць, з Нарвегіі ў Данію. Там жа ж зусім невялічкае такое расстаянне, адлегласць, якая не дазваляе нармалёва скінуць. І я памятаю, што вандраваў такім чынам адзін раз, і заказы не змяніліся. Да, вот мало часу пройшло. Ну так, так, так. Гледзячы адкуль і куды, гэта праўда. Кладемся спать. З Талліна от Фінляндію альбо Швецію. Сонце садится. Ну-ка, повернемся трошки, каб быў лепшы відак. Ось так. Якая прыгажосць. Давай шукаць. Спачатку звычайны. Лиепая і Пітер. Лиепая. Лиепая. О, ніхера собі. Один. О, нам сюди треба. Сюди нам не треба. Сюди треба, але не. О, боже, на кольки насипало, ти погляди, 7 заказів. Ех, на жаль, зато все уполночне. Давай, де там було коротке? Восіна. Поехали. Do dzieła. У Білосток, коли не помиляюсь, нам треба пригнути. Obliczanie nowej trasy. Przeliczam trasę. Skręć w lewo. Jedź prosto. Так, ну, мы і третій виконаємо. Сподіваюся, що по виконанню вже буде у Пітер. І без всяких перешкодів лакофами буде виконаний. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Відео
PyRDR 2, это на фоне, пакуль ты тут размаўляў, яна змантавалася. Круто. Слухай, бляха, з гэтым монтажом у мяне з Ghost of Tsushima выходзіла, вось калі я субцітры пісаў, валера много часу. Я на паўгадзінны ролик страчваў каля 3 гадзінаў рэальнага часу, то бок гэта без здымкі. Там здымаеш на хвілінаў 50, бо лішне выразаеш, гэта даволі хутка ўсё адбываецца, але субцітры накласці гэта адымала часу, халера. Я памятаю, як я пілотную серыю рабіў, мне пайшло 10 гадзінаў. Jedź prosto. Бо я за гэта ўжо два разы хіба што ўжо раблю без субцітраў. Спрабую навучыцца перакладаць лайф, так бы мовіць. Бо ўжо занадта шмат часу на это трэба выдзяляць. Skręć w lewo. We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way. Trying to find Dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. Trying to find a way. Searching for Так. Good Znaleziono job. sygnał GPS. System gotowy do pracy. Я зараз зверну увагу, што Еўратрак патрабуе не 5 гігабайт, а 29. Ну хіба што гэта з DLC, магчыма, за ўсіх гэта дарогу і так далей. Я памятаю 26,9. Я калісьці памятаю, калі ўпершыню ставіў танкі, у мяне каля што быў гэты жорсткі дыск HDD на гігабайт. А танкі самі былі... Do roboty. Ой, калі не памыляюся, танкі самі былі каля 5-6 гігабайт, што 5,7 магчыма, ці нешта падобнае. А сёння, калі ўсталёўваеш, яны там усе абновы гэтыя сабе качаюць, у мяне ўжо 90. Сёння гэта з 90 гігабайтаў. you by my side like it's nothing. Wanna buy you things that you wanted. Wanna find you top without a choice, yeah. Hair blow round to the window, Skręć w prawo. noise with you. I just wanna get to know ya. I wanna go far to the coast, yeah. I wanna dive fast to the ocean. I wanna know all Ну, ні, хіба на терабайт, пробачте. На терабайт. Увогуле, мой першы жорсткі быў на 250 гігабайт. Przygotuj się do skrętu w prawo. Халера, ведаеш, який прикол був з гэтым дискам, з тэрабайтнікам першым маім? Гэта тое, што праз некаторы час, слухай, я ўжо не памятаю, можа там месяц ці два прайшоў, калі я яго купіў, а на той час, калі што крамы былі, ну, такія, у падвалах. Вось, і там ніякіх зваротаў, нічога такога не існавала ўвогуле. Ты просто купляеш, типу, з чэкам ходзіш сабе, як дурань. Дык, крацей, у мяне праз 2 месяцы чамусьці дыск не запусціўся. Я панёс яго у майстэрню, дзе іх там чынілі і так далей. І памятаю, што яны якуюсьці пераладу запускалі, МХДД ці нешта падобнае, якая павінна была трохі ажывіць яго, ці ўвогуле зразумець, гэты дыск будзе працаваць ці не. Крацей, дыск яшчэ не круціўся. Вось, яны пачалі... Я тады пісаў акурат такі магістарскую дысертацыю сваю. Вось, і яны пачалі яго рэанімаваць, шукаць гэтыя файлы вордаўскія. Вось, і панаходзілі там... Халера, там панаходзілі PDF-аў, вордаўскіх дакументаў, экселевскіх дакументаў
з планамі палётаў, Przygotuj się do skrętu. розныя карацей дакументы, якія краналіся гэтых аэрапорту. Вось, мы там трохі іх паглядзелі, карацей, гэта быў нейкі маскоўскі аэрапорт. То бок мне проста спісаны дыск прадавалі як у выглядзе новага. Такія часы былі, у нулявыя. Я яшчэ памятаю, гэта быў Seagate. Кампанія такая. Не ведаю, ці ёсць яна ўвогуле. Дасюль хіба што ёсць. Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. I'm catching feelings from all the demons. I might stay. What do you say? How are you feeling? Is it the same? I'm not planning to waste my time. To my surprise, that was her reply. Now you vibe. It's been a while and such a ride, the stars align. I love the fact I didn't let her go. She was the fact that I just let her know. Now it's together, it's a different mode. We getting crazy in a different mode. I love the fact I didn't let her go. She was the fact that I just let her know. Now it's together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role. She was the fact that I just let her know. We getting crazy in a different role. We getting crazy in a different role. She my do or die, my bona fide. 430 кіламетраў па ночы. Ай. Будзе цяжкавата. Я так не люблю гэтыя дарогі, якія ёсць у Балтыцы. І туды-сюды, ўправа, ўлева. Круціся як вуш. Да рэчы, нешта ўспомнілася наконт твайго РДР, у мяне ж па гэтаму Ghost of Tsushima трэба ж таксама зняць ужо відэа, то ў панядзелак была апошняя. У мяне ўсё часу на гэтым тыдні няма. Дзякуй Богу, што я учора, так бы мовіць, зусім разлічыўся ўвечары. І ўжо час павінен быць. Сёння вечар, праўда, напэўна, не, магчыма, не атрымаецца, там ёсць нейкая актыўнасць адна. Яна хіба што адніме ўвесь гэты вольны час увечара, але у суботу дакладна вось ёсць палова дня, якую трэба будзе зняць, магчыма, і Ghost of Tsushima, і Construction Simulator, 2 серыі адразу, адну за адною, а потым увечары змантаваць. Ну, бляха, не, мне просто не так, каб такое жыццё, няма на што тут скардзіцца. Гэта просто гэты тыдзень, ён такі вельмі актыўны, занадта актыўны, я бы мовіў. Я яшчэ сядзеў на мінулым тыдні, разважаў пра гэта, што халера, тут трэба ўсё гэта неяк уціснуць, ведаеш.
бо у дабе толькі 24 гадзіны і гэта ніяк не змяніць, як заўсёды, карацей кажучы. Было б 32, то мажліва 32 і не хапала. А так 24 і дакладна 24 не хапае гадзіны гэта. Хочацца ўсяго і шмат. І адразу. Где там на нашей сонячной системе? Там, каб доба была трошки больше за 24 годины. Trzymaj się prawej strony. На Луне разве что. На Луне, калі не помиляюсь, там одна доба, гэта 28 дзён, так. Іди туди, куди трэба. Не шчапай мяне. Приколупаўся. На Марсе? Чакай, на Марсе ж близко до зямных, не? Там же нават гэты... Хотел сказать, там же нават фильм здымали. Про Бульбаша. Марсианина. Trzymaj się lewej strony. Белоросіянин, ну. Trzymaj się lewej strony. Памятаеш, колькі мімасікаў з'явілася пасля гэтага, што там у гэты шлем твар вусатага ляпілі. Выглядала вельмі няблага. Ржалі, як коні, памятаю, з жонкай. Jedź prosto. Trzymaj się lewej strony. Да рэчы, да даўно яго глядзеў, бо я не так даўно пераглядаў гэты фільм. Ну, шчыра кажу, што я... Магчыма, менавіта з-за гэтых мімасікаў ён у мяне так Trzymaj się prawej рэйтынгам strony. паменшыў, але вось пасля перагляду, слухай, вельмі неблагі фільм. Я б сказаў, нават добры фільм, вельмі добры фільм. І варты перагляду. Мэтт Дэйман там адыграў гэтую ролю вельмі якасна. Мне вельмі спадабалася. Ніколі не глядзеў? Да ты Trzymaj што? się lewej Не, strony. раю паглядзець. Вазьмі сёння ўвечары паглядзі. Каля навуковая у гэтым фільме нават не тое каля навуковая фантастыка. У гэтым фільме сапраўды мноства рэчаў былі выкарыстаныя не проста каля навукі, а менавіта навуковыя. То бок падзеі там, я памятаю, нават глядзеў асобна відэа недзе на ютубе лунае само па сабе пра разбор мацоўні ўвечары, пасля мацоўні перад сном. Вось, і крацей, вельмі добры фільм. З гэтага пункту гледжання там вельмі многа рэчаў разабраныя так, як гэта павінна быць. Успомніў, я ж гэта чуў на канале Владимира Сурдзіна, ведаеш такога астранома, які расіянін, але ён даволі добрыя падкасты робіць пра космос. Вось, я яго глядзеў, і у нейкі там падкасці ён разбіраў некаторыя вось моманты з гэтага фільму і казаў, што гэта сапраўды так, то бок там і скафандры ягоны, і тэхніка, і жыллё, якое яны выкарыстоўвалі. Ён таксама звярнуў увагу на некаторыя моманты, такія сумнеўныя. Вось, тыпу, як было арганізавана ў гэтым жытловым блоку гэтае паветраны ціск. То бок там быў такі прыдбаннік і так далей. Вось, ён кажа, што ўжо сёння вядома, што лепш так не рабіць, як гэта было ў фільме, лепш гэта рабіць па-іншаму. І менавіта з-за гэтага ў фільме з'явіўся і асноўны экшн.
Менавіта з-за таго, што была памылка ў выкарыстанні ці рэгуляванні гэтага ціску. Trzymaj się lewej strony. Вось, ну крацей. Фільм дакладна варты прагляду. Вось. А што тычыцца самага, магчыма, самага такога Trzymaj się сумнеўнага prawej моманту ў strony, a фільме, гэта następnie калі w prawo. ён змяшаў вагу модулю, каб уратавацца з Марсу. Вось, Zjedź w і prawo. навуковец гэты Сурдзін казаў, сапраўды, гэта ўсё б спрацавала насамрэч. Вось, аналізуючы ціск паветраны на Марсе, усё тое, што зрабіў гэты хлопец Мэтт Дэйман, усё гэта сапраўды магло спрацаваць так, як яно ў фільме было паказана. Што ён выступаў на пляцоўках антрапагенезу. І падкасты добра. Так, мне вельмі падабаецца. Ён яшчэ разам з іншым навукоўцам робіць падкасты, менш падабаюцца ў гэты раз, бо ягоная маналогія мне прыемна слухаць. Вось так на фоне пускаю. Як некаторыя гэта робяць са страмамі, я раней так рабіў. Вось, то бок на фоне ты пускаеш, і ён там размаўляе, разважае, размярковае аб усім. Вось калі ён сам гэта робіць, ці там нейкае інтэрв'ю, крацей, я глядзеў інтэрв'ю, дзе такая рыжая кабета вядзе гэтае інтэрв'ю. Таксама расійская. А паговоріць называецца канал яе. Вось, ён там вельмі добра распавядаў, ці адпавядаў на яе пытанні. Крацей. Такі фармат мне больш падабаецца з яго. Шыхман, так, Наста Шыхман. Нешта ментоў тут на дарозе стаіць даволі шмат. Толькі робяць, што мандаты выпісваюць. Выключ... Не, ну... Тады і сэнс губіцца. Каб лётаць, каб гэта мандаты атрымліваць. Лепш так цікавей, насамрэч. На каго я буду злавацца ў гэтай гульні, калі іх выключыць? Вось адкажы мне на такое пытанне. На што тут злавацца ў такім разе? Каго ў сраку пасылаць? Я ўвогуле тут неяк думаў, што магчыма пагоршыць стан гэтага трафіку, каб было больш машынаў і так далей. Бо зараз стаіць хіба што на нізкім узроўні. Там яшчэ можна падняць на сярэдні і на высокае. Але потым такой, не, часам і гэтыя раздражняюць, якія ездзяць. То бок у такіх не толькі прывабных, але прыймальных умовах можна і катацца і з паліцэйскімі гэтымі. Таксама. Усё ж такі ў гэтай гульні эканоміка даволі простая. Бачыш, тут колькі 40 гаражоў,
І яны прыносяць такі прыбытак, што нават не звяртаеш увагі насамрэч па грошах. Адзінае толькі што ось... Так, чакай, мне тут куды? Бляха-муха. Прама? У наступны паварот, не тут. Вітаю, Анюта, прывітанне табе. Дзякуй, што зашла. Я лічыў чамусьці, што ты была ўжо ў нас стрымы, таму што было ў нас 4 гледачы, і толькі ВРВ пісаў нешта ў чаціку, а гэтыя двое не. Я палічыў, што адзін з іх гэта ты. Ясна, зразумела, то бок гэта была не ты. Як твае справы, што там робіш на гэтай працы сваёй? Перачытала ўсяго Азімова? Trzymaj się lewej strony. Трошки часу не хапіла, так? Слухай, ты ў добры момант прыйшла. Мы акурат такі 15-я задачу выконваем, і застанецца ўсяго адна. Каба 200 ў Піцер. Акурат прыйшла на развязку гэтага пытання. Trzymaj się lewej strony. Так, 30 километров засталося, уже хотенько довезем. Так, злева нікого нема. А, вось ён сцяг, ужо лунае. Ужо міргаціць. Так, ужо 4 гледачы, зноўку хтосьці вярнуўся. Прывітанне. Прабачце, звярнуў увагу не туды. Прывітанне, ўжо 5 нехта вярнуўся. Прывітанне ў тых, хто далучаецца. Калі не складана, напішыце нешта ў чаце, каб разумець, што гэта не памылка Ютуба, а чалавек прыйшоў. Так, чакай, Анюта, зараз я хіба што даеду, потым прачытаю, што ты там напісала, бо трошки складана. Так. Выбрала пачытаць ці да цябе прыйсці на стрым. Do skrętu w prawo. Выбрала на твою карысць. Я тебе перашкодзіў, каб ты дачытала до конца, Азімова. Нічого, увечары пачытаем удваіх. Сядзем на балконе, я з сваёй вышыванкай, ты за сваім Азімовым. Будзем рабіць дзве справы адначасова. Згодная? На балкончыке сядзем на наши новыя крэселкі. Так, ВРВ. Я просто со смартфона гляжу і з ПК. То бок 2 гледачы, гэта ты адзін. Накрутка. Przygotuj się do skrętu w lewo. Але ведаеш, што пасля заканчэння стрыму я гляджу гэтую статыстыку, якая маецца ў Ютубе, і у такім выпадку що тебе це? Не сукенку, не рукавы. Што ты? Сукенку цэлую я ж табе потым толькі, калі Алесіну скончу. 15-16, павіншуйце, калі ласка, калі гэта вам не цяжка. Крацей, да ВРВ. Ён потом просто мінусуе гэты прагляд.
То бок то, што ты робіш з двух дэвайсаў, не ведаю, чым гэта падымае ці не падымае статыстыку неяк, але потым дакладна ён мінусуе. Дзякуй. ВРВ заўсёды гатовы павіншаваць. Дзякуй табе вялікі. Так, што ў нас па стаміне не паглядзеў адразу? Ну, амаль што стаміліся, лепей недзе адпачыць. Паехалі адпачнем. Потым будзем шукаць на Піцер замову. Фішка проста ў тым, што на ПК ў мяне няма белмовы. А чаго не ўсталюеш? Там нейкая... Ці ў цябе Mac? Там на Mac-у няма хіба што. Бо ў мяне, калі што, ёсць iPad, на ім таксама у мяне няма беларускай мовы. Я табе інструкцыю скінуў у Discord. Да, памятаю, ты ўжо пісаў, гэта так. Я потым пагляджу яе пасля стрыму. Бо менавіта, як я казаў, заўтра я і буду пісаць, магчыма, 2 ролікі. Як мінімум 1 будзе. Так, калі што, мы едзем спаць. Хто прапусціў. Я просто пишу документы ангельскай альбо па-расейску і мяне з трэцяй мовай вельмі Ага, разумею, у мяне 4 калі што мовы. Я ўжо прызвычаюся, ведаеш, за 2 гады жыцця ў Польшчы прызвычаюся і няма ніякіх праблемаў. Крацей, трэба просто больш часу ўзяць табе дзеля гэтай мэты. Так, а што там у нас за шэренькая такая зона? Ну, цікава. Тут нейкі кут, а тут... это рыга ці што гэта? Чакай, не, гэта лепая такая дзіўная. Цікава. Так, на заправке будзем стаяць спаць. А я яшчэ, Ань, табе не казаў учора, што я ж калі прыйшоў да Ваданосава, яна мне расказала там пра як можна змяніць, так? На польскай пісаць. Так пішы на польскай, якая розніца? Ты можаш хоць па-расейску, як табе прызвычаілася ўжо, ці хоць на польскай, ці так. Як ты ўжо любіш? Ці то па-беларускай, ці то па-русскай з тэлефона. Так пішы, кажу ж. Ніякіх праблемаў. Крацей, не вярнуся да гэтай тэмы. Чакайце, хлебану колы. Ваданосава казала, што, па-першае, гэтыя гузікі можна зрабіць з нітак. Менавіта гэта будзем рабіць увечары сёння. Я буду рабіць гузікі, якія патрэбныя прышыць. І таксама петлі. Так. Піцер. Шукаем зелененькую іконку з правага боку. З левага нам не патрэбна. З правага. І нема, таму мы поедем шукаць тут. Так, а што тут маецца? Знову злева 2, справа ніводнай. Та, блін, вось гэта падстава. Не, мои рукавы на нябескай сукенцы. Ну, так, я про іх кажу. Так, нема заказу, нема. Короче, давайте яшчэ спаць. Што яшчэ застаецца, давай. Ты пытаў, я забыўся адпавесці. Быў у Рызе, Клайпедзе, Юрмале, Паневежысі,
Крыху у Каунасе был у Коуна, так? Каунас это Коуна, Нарва и Таллин. Проездом. Да холера уже поездил. А як тобі Рига увогуле? Націкавая ці не? Варта туди ехаць ці не? Що можеш перапрыгваць паміж гарадамі праз гаражы? А што тады аднаўляецца спіс, калі прыгаць па гаражах? Час змяняць? Час не змяняецца. БРВ гэта дакладна. Гэта працуе як тэлепорт. Рыга прыгожае месца, так? Бо калі што, я падпісаны на 3 блогераў з Рыгі. Ад аднаго адпісаўся на 2. І яны не ухваляюць свой горад, калі што. Яны ім незадаволены, і так бы дзіўна. Дзіўна гэта, калі што яны расійскамоўныя. Латышы, канешне ж, гэта тыя, якія імперцы, так бы мовіць. Вялікая Расія, але жывуць у Рызе. Так, шукаем. Шукаем далей. У Пітер. А што тычыцца перамяшчэння паміж гаражамі, там час ніяк не ідзе. Я менавіта гэты геймхак выкарыстоўваю, калі шукаю нейкую замову, то бок ты моментальна тэлепартуешся, не губляеш ні в одной минуты, ні в одной хвіліны. Так, зеленая справа. Ну, калі ласачка, ну... Блять, еще злева и злева, и тут злева, и там злева. Нарэшце. Нарэшце. Злугі у Петербург. Усё. Вось, давай про эксперимент, гляди. Сегодня суббота, 21:50. Мы просто берем у лугу летим. Давай, хутчэй. КЛ, вовсе на. Линкопинг, Линц, Лондон, Люблин, Луга. Перемещаемся, 21:30. Так, и открываем нашу замову, одразу летим. Ось она, бачиш? Час 51. Что? Чекай. Час, бачиш, Saturday 21:50, тобто 20 хвилин гульневих тільки пройшло. 3 кілометри подобрати. Jedź bezpiecznie. То пройшло 20 хвилин на перемещение. Это зовсім не той час, как обновились задачи. Так 20 хвилин, на что оно там зменяется? Это телепорт по великой такой уже справе. Сиди у бок. Я еду, ты не бачиш? Skręć w lewo. Часу хапаю, больше за 1,5 годины мне доехать, а тут 3 километра до метовой кропки. Przygotuj się do skrętu w prawo. Больше дальними, Skręć w prawo. то бок там пару годин пройдзе, но треба буде поглядзець. Але ведаеш, я гэты геймхак яшчэ у пачатку свайго стрымінгу спрабаваў рабіць гэта там на 3-м ці 4-м стрымы я рабіў. Але дзеля чаго я не памятаю. І там было паміж краінамі такімі даволі далёкімі. Колькі у мяне там было 6 гадзінаў Ronda. на той, каб узяць замову Skręć w і lewo. з тэлепортам спакойна ўсё гэта зрабілася. То бок мне падаецца, там максімум будзе спісвацца гадзіну. Так, чакай, зараз я даеду і прачытаю ўсё, што накідалі ва мне. Koniec trasy. Тыц. W drogę. Узялі. Так, паузу раблю. Так. Каб час змяняць, прыгожае месца, так гэта я чытаў, жыць там цяжкавата. Так, цяжкавата, там неверагодныя кошты, зарплаты ніякія, як я разумею, там 1200 евро на руках рэдка ў каго застаецца.
Цудоўнае месца. Глядзіць хвачэ, вось бачыш, змяняецца, просто трэба прыгаць паміж дальнімі. Калі што зараз завязем з Піцера, прыгнем там у Брытанію, паглядзім, калі толькі там зменіцца, каб правесці гэты эксперымент і закрыць пытанне. З Піцера ў Італію 3 дні. Што? Не, тут ты не правы, я ўпэўнены. Я прыгаў прыкладна на такую адлегласць з, дакладна гэта было са Швецыі у Чэхію, напрыклад, так, даволі далёка. І там мінуты, хвіліны былі, магчыма гадзіны. Гэта час на палёт самалётам разам з цягачом, да? Типу, замоўлюеш сабе верталёт, я б так бы мовіў, які цябе адвозіць адразу ў аэрапорт, і там самалётам цябе кідае у твой гараж, у адпаведны горад. Калі не паспяваеш на замову, ідзеш у наёмныя кантракты і бярэш інста. Ну, я глядзеў, калі што. Я глядзеў, то не было. Крацей, паехалі. Дзе гэты прычэп? Мы там праедзем ці не? Не праедзем. Тут плот стаіць бетонны. О, вось ён, вось гэты прычэп. Okej, ruszajmy. Так, поехали. 220 километров, хутенько выканаем і закрыем ужо гэтае дасягненне нарэшце. Дзякуй Богу, што не прыйшлось ні гэтага не рабіць, іншых заказаў шукаць і гэтак далей, каб губляць час. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Оп, догнал. Едешь ці не? Зараз ён яшчэ раз у мяне ўпішацца. Na rondzie zjedź trzecim zjazdem. Zjedź z ronda. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Так, піша 3,5 гадзіны.
Хіба што мы будзем за 3 гадзіны. А можа і хутчэй. То бок гэта каля 20 хвілінаў рэальнага часу. 15, магчыма. Jedź prosto. Trzymaj się prawej strony. Да рэчы, я забыўся, што я не расказаў для Ані, хто там Ваданосава мне паказвала ўчора на занятку. Яна вучыла, як рабіць гузікі з нітак, непасрэдна з саміх нітак. Ці там з баваўняных, ці нейкіх іншых, такіх крацей. І я вырашыў, што мы заставім гузікі, але будзем рабіць іх іншымі, то бок тканныя. Яны не будуць вельмі адрознівацца ад самой тканіны. Вось, і частка з іх будзе чорная, бо іх трэба будзе закручваць акурат такі ў тым месцы, дзе ідзе вышыванка, чорная. Вось, а іншая частка будзе белая. Каб схавацца непасрэдна на льну, на тканіне гэтай белай, якая там маецца. Вось. І таксама мы іх будзем рабіць з табой увечары больш за 3, то бок я там трошки паразмысляў, падумаў і вырашыў, што трэба каля 5 іх будзе зрабіць, 2 чорных і 3 белых. Вось. Плюс дадай да гэтага яшчэ твою сукню. Вось. І увесь вечар лічы, што распісаны. Цябе трэба ў Італію, у сэнсе. Там мяне чакаюць 2 ізі ачоўкі, а ў мяне няма гэтага, якія Viva Italia, ці не, Viva la France DLC, там нейка іншая. У мяне няма Італіі пакуль, я ж дзеля гэтага і не купляю DLC, ну. Я ж дзеля гэтага і не купляю, каб выканаць гэтага следапыта, Pathfinder, бо там трэба 100%, а ў мяне ўжо 65. Мы тут патроху так рухаемся у напрамку Pathfinder, трэба яго будзе закрыць перад тым, як купляць наступнае DLC. Бо я, ну, як ты бачыш, я ўвогуле купіў Скандынавію, гэта была такая імпульсіўная пакупка, набыццё, бо тупо прыйшла звестка аб тым, што вось зніжка там вялікая. Рэальна она была даволі вялікая, там 70, колькі яна злотых каштавала за 4 DLC. Я такі, надо купіць. Купіў, бляха, дурань такі, і гляжу, што ў мяне з 60% выведаны мапы, яна такая, хоба, ніжэй 50 стала. І я, сапраўды, я такі дурань. Ну, фізічна я не біў сабе па галаве, а вось маральна, канешне, так. Рэальна паступіў як дурань. Бо трэба было дабіць Pathfinder, тым больш, што пасля таго, як я выканаў усе задачы дэфолтныя на звычайнай мапе, яны яшчэ, ну, купіў на сваю галаву, так і ёсць. Яны яшчэ ж выпусцілі гэта 1.50, як это, апдейт. Вось, і
скасавалі, карацей кажучы, усю Швейцарыю, а яна ў мяне была на 60 з хвосцікам там адсоткаў выведаная, нават на 70, калі не памыляюся, бо я ездзіў па Альпах, здымкі рабіў. І 5 гарадоў Германіі яны таксама зрабілі з жоўтых шэрамі, просто з-за таго, што апдейт гэта адбіўся, і карацей пашло ўсё па аднаму месцу. А так бы ўжо выканаў гэты Pathfinder, і не трэба было катаваць сабе наступнымі высілкамі. Вось, ну, будзем рабіць. Карацей, зараз вось зробім Like a Fama, на наступным тыдні, магчыма, Industry Stand-up, хаця 12, ну, калі пашанцуе, то выканаем. Вось, і потым ужо будзем адкрываць мапу па гэтых, па краінах. На апошнюю краіну я лічу, што заставлю Польшчу, а ўсе астатнія будзем вось так на стрымах закрываць. Катацца проста, шэрыя зоны выведваць. Я, калі памятаю, ты казаў, што паглядзі там на мае дасягненні, у цябе Pathfinder акурат такі не выкананы. З'едź вправо. То бок, тут я цябе ўдзелаю. З'едź вправо. У мяне будзе трошкі больш экспертызы за тваю. Чакай, Анюта, чакай. Прочитаю, бачу, што ты написала. Не слухала, што ты гаварыў пра Ваданосаву. Павел імпост прыязджаў. Василько прапануе. А навошта Василько наехаць? Гаворыць, што лепей там, чым на Семянуцы. В Василькове ёсць нешта звязанае з вадою? Там же нават па мапах мы з тобой глядзелі, нічога няма. Рака там ёсць. Ты, можа, супраслі ты маеш на ўвазе, што лепш, чым у супраслі? Тады паверу. І рака, і пляжа. Ну, можам на гэтых выходных з'ездзіць у нейкую нядзелю ці вось у другую палову суботы. Калі табе ўжо не імецца. Але людзей будзе, слухай, да халеры там хіба што. Гэта ж... Фу, такі... Чаму? Што не так? Што я ўжо сказаў такого? Не пагражай поднёвай прэфектуры, папіваючы сакі у дварцы свайго даймя. Skręć w lewo. Старая вёска. Аня, што я ўжо сказаў такого, што ты фукаеш на мяне? Jedź prosto. Skręć w lewo. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Мне не имецца. Jesteś u celu. А што ў гэтым кепскага? Адкажы мне, калі ласка. Мы выканалі Like a Fama. Я просто прапанавала. Вось лепш паглядзі, які я добры, які вось я упарты, што баран. Вось нарэшце я дасягнуў 34 з 87.
Я ведаю, што гэта дасягне Азімова. Ах ты, ну добра. Паедзеш сёння тады да хаты адна. На аўтобусе. Раз такая. Дзякуй, Вэрва, дзякуй. Дзякуй, Аня, дзякуй. Табе таксама вялікі дзякуй. А што мы далей будзем рабіць? Чакайце, мне ж падрыхтавана, але не адкрыў. Трэба ж паглядзець, якія наступны там гэта Industry Standard. Так, гэта мы можам зачыніць, тут трэба адкрыць. Так, у нас 2 гарады, 5 гарадоў Латвіі, 2 Эстоніі, Фінляндыя 3 і 2 у Літве. Так, гэта мы закрыем. 34 ўсё зрабіў, так? Там зялёнае, добра. Цябе яшчэ на ўсіх паромах трэба скатацца. Слухай, на гэты конт, калі я не памыляюся, глядзі, як я раблю. Калі я выконваю гэты Pathfinder следапыта, то калі я не быў у гэтым порце, канешне, я туды заязджаю, каб зрабіць яго жоўтым. І пры гэтым я сажуся на ўсе паромы, якія ідуць ва ўсіх напрамках з аэрапорту. У адзін бок, у другі бок і назад. Потым у другі бок і назад. І гэтак далей. Вось. І калі гэта не спрацуе, я, шчыра кажучы, не ведаю, што будзе далей рабіць. Але трэба будзе неяк знайсці гэты порт, які я не адведаў. І паплаваць. Вось. Вось такі план на гэты конт. Так, что тут у нас ник? Выключить. Так, стамина у нас, слухай, довольно много. Можно выбирать себе спокойно наступный напрамок. Наступный напрамок это Рига. Чекай, а як знайти? Так. У нас якія там лічаться? Industry Standard. The player needs to complete at least 2 to each locomotive, furniture and paper. Mill factories. Карацей, на папяровыя заводы, на мэблявыя. Локомотив, гэта, я так разумею, нейкія механізмы, так? Угу. І тут кажуць, што пра 2 дастаўкі. ВРВ, ты рабіў 2 дастаўкі ці не? Цягніковы завод. Па 2. А, то бок гэта не 12, гэта 24 атрымліваецца. Так, калі так, то павезлі, карацей. Трэба ў такім разе, як ты казаў, па прадпрыемства гэта рабіць. Я бачу, тут ёсць нейкая ЛВР, VPF, Ренат, яшчэ нейкія 2, не разумею, што за яны. Ладно, карацей, давай спрабуем. Спачатку Латвія, Рыга. Нешта з гэтага знайсці. Эй, чакай. Сюды. Хаця не, чакай. Мы не гэтак будзем рабіць. Мы зараз пойдзем правяраць з табой, ці сапраўды трэба... Чакай, дзе, вось тут ты. Ці сапраўды для тэлепорту патрабуецца некалькі дзён, як ты пісаў. Вось бачыш, у нас сёння нядзеля, час 04. Мы з табой пераляцім з Расіі. Мы ў Расіі, правда? У Расіі. Мы ў Брытанію з табой паляцім. 1 гадзіна ночы. Нядзеля.
Абердін, Берлін, Берн, Білосток, Братислава. О, Бірмінгем. Тое, што трэба. 3500 полетели. Была неделя, гадзіна першая ночы. Бачыш, нядзеля, першая гадзіна ночы. Нават 1 хвілінка толькі прайшла. А не пару гадзінаў. Ха! Вось яна механіка. Так, а зараз пашукаем, карацей, пашукаем мы заказ. Замову ў Рыгу. Поедем по парадку, якія там меліся у нас. Ріга. Окей, так. Нейкі там завод. Дрекар Транс, GNC, Каріфорд, калі не патрэбны, НЦХ нейкі, ХКХ. NS Chemicals, Norscreen, Росмарк, RT-Log такой некий. Стокс, Традо, Ваня Киви. Карацей, где там гэтые? И что за прадпрыемствы тут? Station Pepper. Гэта незразумела, гэта VPF, Рената Вер. Гэта што за галка такая? А, вось бачу, Station Pepper тут ёсць. Вось як яна выглядае. Ага. Так, тут у нас што? Жывыя свінні, глядзіш ты. Жывое быдло. Так. А вось тут Ренат ёсць. Добра, вось так выглядае гэты значок. А вось ЛВР так выглядае. Зразумела. Засталося знайти VPF і нейкая пятая кампанія. Бо у мяне тут надта кепска відаць, што за яна. ЛВР. Вось ВПФ. Добра. А што гэта за пятая кампанія незразумелая такая? У яе тыпу Найка. Выглядае яна нібы Найк шэры такі. Полярис не. Росмарк не. Сало докладно не. Дзіўна. To complete at least 2 deliveries to each. Так, нам трэба наадварот прывезці менавіта ў гэты завод. Што ці з Оу на канцы? Ренат Мэбля, ага. Тыдзень прайшоў. Я не заўважыў, што ты напісаў. Ну, тыдзень і 1 хвіліна, вось так трэба. Так, а давай-ка мы паспрабуем тое, што ты пісаў. Памятаеш пра кампанію? Sender, так? То бок трэба наадварот, вось так вось. І гэты LVR, вось так, не? Estonian Papers. Estonian. Estonia. А, все, Papers. Это вось гэтая кампанія. Ты глядзі, ніводнага заказу сюды, на гэта Estonian Papers. Так, не.
ЛВР. Увогуле нема нічого. Дивно. Латвіяс вагону рупника. Латвіяс, добре. Латвіяс. Аллер, я себе лепей запишу, это некуда. Как потом не шукать. Латвіяс. Потом Эстония. Так, вижу папер... О, какой-то... Вижу. Чекай, нам треба знести нечто. Латвию. А ничего не везется на заводы Альвера. Только из их. Только от их. Ренат. О, Ренат есть. Ира себе, глядишь ты. З Австрии нечто вести. З Векша. А, ні, туди мені не треба. Даугавпилс, так. Ренат. Холера, бляха, ти погляди, кольки усього возить. Я ж подохну тут. Так, Discord, кажеш, чекнуть. Зараз запишу Discord в таким разі. Ох, колькі мороки з гэтым DLC. Так. Так, Steam Community. А я не з нікого іншого брав інформацію. У мене скріншот я заховав собі. Так, Хельсінкі, Ріга Даугавпилського Темперакунда. І ви так далі. Повсюдь. Дякую за спасовку в эту. Добре. Ми нечто знайшли одно. Ось давай його, бляхи, виконаємо. Короче, поехали ось. З некой грязі. Поедем у Даугавпилс. Это Австрия. Гра. Чекай на всякий випадок. І ось тут город, слухай, навіть. Подається, там повинен бути і гараж у нас. Ні, тут нема гаражу. Так, где ж ты, мапа? Где это Граз? Зальцбург, ось Грац. Дык вот же гараж. Что здарилося, что не так? Ці гэта не Грац лишится. Клагенфурт некий яшчэ ёсць. Так. Сюды ходи. Австрия, так. У Граца ёсць. Гэта былі на Сі. Ось я дурань. Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. Грац. Не гразь у Австрии. Але читается як гразь. Ну, гэта я так уже пожартовал. Калі ты маеш некае дачыненне да Граца, то не крыўдуй, калі ласка, гэта я так.
164 кіламетры, каб адабраць гэтую замову. Халера вас бяры, мне хоць час ёсць на гэта ці не? Дзе яно? Ага, праз гадзіну. Мне не хопіць часу. Разумееш? Мы 160 кіламетраў за 1 гадзіну не праляцім аніяк. Ой, халера іх бяры гэтыя, бляха, замовы. Так, павінна тут быць на апошняй старонцы. О, 7 гадзінаў у Зальцбург. А яно лічыцца ці не? Ці яно толькі, калі што балтыйскіх краінах жа яно толькі лічыцца. Яно не лічыцца ў Швецыі. Швецыя скандынаўская. Так. Поехали спать. И что ты застрял тут у меня? Ты гляди, он застрял. Skręć w lewo. Літва, Латвія, Естонія, Фінляндія. Так, бо гэта балтыйская задача. Швецыя нам не падыходзіць ніяк. Давайте зараз закладзімся спаць, потым будзем зноўку Szukanie nowej trasy. шукаць гэтую задачу. Магчыма, нешта зменіцца. Так, сюди ходім. Спочатку починаємо. Латвія. ЛВР. Нічого нема. Тільки з нього. Далі. Естоніян. Ось. Ёсть. І колькі 4 години. Добре. Так і поїдемо. Треба у Ригу летіти. Так. Do dzieła. Слухай, дык гэта каб нармалёва выканаць Скрэнь па вправо. 2 дастаўкі на кожны гэты завод. Гэта ж трэба, па-першае, запісваць, у які горад, на якое прадпрыемства ты заводзіш. Просто так вось не Едь атрымаецца, проста, а настępnie каб skręć запомніць, wprawo. вось як было з Лайкафама. Горад запомніў і ўсё, Skręć w prawo. куды ты ад'ехаў, а тут трэба яшчэ... Przygotuj się do skrętu w prawo. Зразумела, раз так рабіў, прыйдзецца. Паперу трэба падрыхтаваць Skręć некую. w prawo. А дзе тут уезд? Вось. Kolejna trasa za nami. Oby Адчыняй więcej браму, чого стаіш? Едзем у горад роботы. Кунда. Ну ты можаш праз лог даставак глядзець. Гляну, ты уяві сабе, колькі гэта будзе рухаў, каб ты даведаўся. Лог адкрый, праверці, ёсць ці няма, параўнай з тым, што засталося яшчэ. Лепей запісаць. Мне зноўку, я не памятаю, ці з табой, ці не з табой мы размаўлялі про тое, дзе лягчэй весці нататкі. Я ж кажу, з мяне смяяліся нават на першым месцы працы, дзе на ойцішку сышоў. І там смяяліся, што я ўсё на паперы раблю. Бо, напрыклад, гэты
дырэктар усе запісы вёў з дапамогай Сіры. Jedź Ён bezpiecznie. і тупо надыктоўваў. Астатнія карысталіся проста тэлефоннымі нататкамі, ну тыпу там тэкставыя дакументы вялі ў тэлефоне. А я як дзед старое пердала, я вёў свой Skręć w блокнот. prawo. Мне падаецца, так лепш будзе. Тым больш, калі ўяві сабе, вось мы будзем выконваць 20-ю дастаўку, напрыклад. Jedź prosto. Так, і трэба будзе паглядзець, што ў табе засталося. А так адразу на блакноце гэта адзначу. Павыкрэсліваў усё, што зрабіў. Засталося толькі гэта і ўсё. Так, у нас засталася 1 гадзіна. Калі што пастрыміць. Гэты заказ будзе хуценькі, бо там, калі не памыляюсь, так, 400 кіламетраў, я ж бачу. 400 кіламетраў, гэта паўгадзіны недзе. Трэба будзе паглядзець, можа будзе яшчэ адна каротенькая дастаўка, і на гэтым скончым. Ці ўвогуле проста гэтай дастаўкай ўсё скончым. Skręć w prawo. Як ты сам вырве? Хочацца яшчэ адну дастаўку, ці можна пасля гэтай скончыць стрым? Нешта цяжка яму ідзе, слухай, паглядзём нават вагу. Мы едзем з эскортам. Нас суправаджаюць эскортніцы на белай машыне. Иди в сраку, поскудь ты ненасытная, как в тебе черти драли. Jedź prosto. Ой, гэтыя чырвоныя светлафоры падбешваюць. Колькі праз горад не езжу, заўсёды на іх стаю. Jedź prosto. Знову бляха-муха. От ти не зупиняйся і їдь просто на червоне. Механіка гульні. У танках треба терпіти, і тут так само треба терпіти. Бо так задумане. Калі наступны светлафор будзе чырвоным, я нават не буду зупыняцца, я просто поеду. Trzymaj się prawej strony. У Discord сторонку со своїми нотатками по отчилке, усі маршрути з ним габаритним вилазом. Дякую велике, погляжу. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. А там, калі я не памыляюся, калі ты пісаў пра Італію, там я памятаю, што ёсць ачылка тыпу «Зрабі фотку Везувія» ці нешта падобнае. Ты пра гэткія дзве казаў,
что легко здобываются. О, у нас 5 тут. І що собі? Хто долучився? А ну напиши в чатик привітання. Я тобі так само откажу привітання. Trzymaj się lewej strony. Мимо Везу... А, и Этна, о, Везувий и Этны, так, ты просто проезжаешь там, нават просто проехать, нават фотку не треба робить, так? И все. Калі што мне вельмі спадабалася, вось калі я па Швейцарыі ездзіў, я ж казаў, што тебе, што ездзіў па Альпах без груза, я просто так, сам па сабе. І там такія дарогі знаходзіў. Там трэба дзве выспы адведаць, востравы ці выспы, неважна. Ясна, ясна. Не, калі так задумацца, адзінае, што патрабуюць гэтае дасягненне, гэта часу. Вось каб толькі час ты на іх страціў. І, канешне, грошы, ну а як іначай? Каб усе DLC купіў і так далей. Але што мяне прывабліва ў гэтай гульні, ўсё ж такі яно... Гэтая язда па дарогах простая такая, з трафікам, трохі з ментамі. Няхай наперашкаджаюць трошкі, але зусім трошкі, так бы мовіў проста... шчакочучы табе нервы, каб ты не сумаваў у дарозе. Яно зацягвае. Халі райберы гэтую гульню, але яна настолькі проста, насколькі і зацягваючая. Я калісьці даўно ўжо казаў, я гуляў, нават не заважыў, што ўжо 200 гадзінаў, там амаль што 160 было. Прайшло. Я такі, што, бляха? Калі-небудзь столькі гадзінаў страціў на гульню, за колькі гэта адбылося ў мяне за 1,5 месяца. Жесть просто, ось такого не было. А ты просто ось, табе хочацца ў нешта такое расслабляльнае пагуляць, каб ніякага экшена, ніякіх стрэльбаў, нічога такого. Просто правесці, пабавіць час. І прямо траплянне 100 ў 100. А потым яшчэ і на стрымах. Можна чатик чытаць, думкамі дзяліцца і так далей. Ну куды ты выехаў, божухна? Засранец. Эх. Піша 5 глядачоў, а ў чаце толькі ВРВ маецца. Ведаю, што магчыма Аня яшчэ там на фоне нешта слухае, пакуль Азімова чытае. А хто астатнія 2 ці 3 глядачы, хіба што гэта памылка Ютуба. Ці гэта ниндзя. Jedź prosto. Кажуць, што ёсць у браузеры такі рэжым інкогніта, а на стрымах ёсць рэжым ниндзя. Калі ты просто глядзіш, нічога не пішаш. Дарэчы, у ВРВ калісьці да мяне заходзіў такі шаноўны генератор контенту, можна так назваць, якога клічуць Вожык. Ведаеш такого? Вожыка не ведаеш? Пагуглі на ютубе. Ён так і пішацца Вожык, беларускай лацінкай, ты просто беларускай мовы набяры Вожык і адразу яго знойдзеш. Толькі Вожыка патрыёта са страна Рэформбай. Не, я такі... Такого кантэксту я не ведаю, Вожык патрыёт. Дык вось, у яго вельмі
вельмі прывабны контент, юмарны. Ён пераагучвае ролікі заходнія. Ну, то бок там гумарыстаў нейкіх ці скетчы, якія яны робяць і выкладаюць. А яшчэ ў яго вельмі добра атрымліваецца. Jedź prosto. Глядзі, я сказаў пра 5 гледачоў і двое сышлі. Замест таго, каб напісаць у чат, яны тут пазліліся. Карацей, Trzymaj się prawej strony, a сапраўды ніндзя. następnie jedź dalej. Заўважылі і яны адразу схаваліся. Што па вожыку? У яго вельмі добра атрымліваецца агучваць фільмы. Jedź prosto, a І następnie skręć w апошні prawo. фільм, які я глядзеў з ягонай падачы, з ягонай дапамогай, Skręć w prawo. гэта бадзягі пра сабакаў. Ну там такі фільм прыкалдэсны пра сабакаў, якія размаўлялі паміж сабою, то бок накшталт, не ведаю. Калі ведаеш, ёсць такі дзіцячы фільм, бляха. Obliczanie nowej trasy. Сабакі супраць катоў. Вось. Гэта Trzymaj менавіта się prawej падобная strony, a штука. następnie skręć w prawo. Skręć w prawo. Вижу, я гляну, канал выглядае забаўна. Канал, Вожыка, ясна. Ну так, там усё пра гумар. І ён так агучваеш яшчэ добра. Дык карацей, ён заходзіў на стрым да мяне калісьці, там размаўлялі з ім. Акурат у той самы момант, калі я пазнаёміўся з Янам. Нешта Яна сёння няма, але ў яго вакацыі пачаліся, то напэўна недзе едзе. W porządku. Znajdziemy inną То trasę. робіць гэта моўчкі. Усяго тыдзень у чалавека вакацыі будзе, трэба, каб Trzymaj ён się скарыстаў prawej всімі як strony, мага a лепш. następnie skręć w prawo. Халера, як Skręć задрало wprawo. гэта чырвоны ўжо. Карацей, Вожык гэта адзін з чалавек, адзін з тых, хто мяне натхніў, чаму рабіць варта на беларускай мове контент, а не на расійскай. Былі такія вось два каналы, якія на гэта паўплывалі, вось Воджык і Рудзі разам з гэтым, з Віталём на відзіку. Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo. Калі што, Яўген яшчэ ніколі не заходзіў да мяне, але Skręć w магчыма. lewo. Наўрад ці у нас атрымаецца нейкая калабарацыя, каб на дваіх ці на траіх яе разрабіць было б няблага, але калі не памыляюся, Рудзі Яўген ён не робіць шмат стрымоў, то бок схіліць яго да гэтага будзе даволі складана. А было б, мне падаецца, няблага. Бо, дарэчы, ён гуляў не так даўно у РПГшку гэтую. Ян пра яе пісаў учора ці пазаўчора, я ўжо не памятаю. Trzymaj Baldur's się Gate prawej 3. strony, a Ён яе następnie стрыміў. skręć w prawo. Вось, паколькі гэткая гульня яна патрабуе мноства гульцоў, то маглі б на траіх яе раскінуць. Магчыма, Ян далучыўся бы, хто яго ведае, можа ён сябе ўрэшце рэшт завядзе гульнявы контент. Ці не гульнявы, проста такі контент беларускамоўны. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
prosto. До речі, ВРВ, а що ти сам думаєш на той конт, щоб знайти ніяких колаборантів, у яких доволі шмат підписчиків, як популяризувати свій канал і так Jedź далі. prosto. Ці тебе більш цікавить ось менавіта SnowRunner і аудиторія типу Казахстану, ввогуле мета канала, яка у тебе основна? Пошириться, популяризуватися, що більше? Грошики зароблять, ясно. Короче, тебе цікавить, каб набыть больше подписоты. Там же повинно быть як мінімум 1000, коли не помиляюся, так? Каб монетизація пішла нейка. Я хочу зробити некалькі відосів на коляду і научпоп темі. Ну, на своїм каналі, на гэтым, ці на іншому каналі вже. $500 перший левел монетизації. 500 навіть перший левел. На гэтым. О, ти буде. А не лічиш те, що будеш таким чином мішати Trzymaj się аудиторію, prawej strony, яка a цікавиться następnie научпопом? zjedź w prawo. Так, науковим, гэта популярнай навукай, вось так лепей. Zjedź w prawo. З гульнявой аудыторыяй, геймінгом. Бо я сабе 1000 ўжо поўная манетызацыя. Добра, зразумеў. Бо чаму, што я на пачатку ўвогуле? Бо я, калі што, проста сядзеў сумаваў, не знайшоў контент, які я хацеў патрэбіць, так, спатрэбіць, і такі, да халера з вамі пачну свой піліць. Такім чынам і пачаў. Вось, але, калі пачынаў, мне яшчэ была такая думка, я вельмі захапляюся кінематографам, так, вельмі люблю праглядаць добрыя фільмы і дзяліцца сваім меркаваннем, будзем так рабіць. Вось, гэта я сустрэў на відзіку, вось, і вырашыў, што лепей піліць сваё. Але калі пачаў стрыміць геймінг, я ўцяміў, што, слухай, аўдыторыя, якая прыйдзе глядзець за крытыкай фільмовай, ці анімацыйнай, ці нейкай яшчэ серыяльнай, серыялы, калі што, я ненавіжу, вось, дык яе зусім не будзе цікавіць гульнявы контент. Такім чынам, частка аўдыторыі будзе апатычна адносіцца да часткі контенту, тым самым пагоршваць статыстыку ўсяго каналу. Разумееш? Ой, чакай, я прапусціў пару тваіх паведамленняў. Усе сцягі будуць у госці да нас. Немножко, трошки не разумею, але добра. Глядзі, я хочу зрабіць відосы пра машыны, пра генералаў з койкі. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Ну, гэта круто. Калі тэматыка такая, гэта круто, гэта цікава. Zjedź z Во, ronda. маглі бы з табою фільмы азіраць. Былі б такія два, Дед Максим і ВРВ Геймінг. Категорычна вітаю. Ну, типу так, можна рабіць. Гэта, карацей, супрацьлеглае меркаванне ад тым, што робіць Рудзі і Віталь Аляхновіч на відзіку. Магчыма і так. Бо калі ты, напрыклад, глядзіш серыялы і на табе заходзяць, то ты б мог, напрыклад, серыялы выкладаць. Бо я серыялы, я рэдка які магу выцерпець. Я іх вельмі не люблю. Мне падаецца, гэны жанр, ён не пра мастацтва зусім проста. Ён пра грошы. Глядзі, як яны пачалі з хіба што найпапулярнейшым серыялам. Гэта «Бітва прастолаў», так? Ці «Бітва за трон», як это, барацьба. Вось, і што сталася пасля другого сезона, ці там трэцяга нават, лепей казаць, то бок, ну, гэта ператварылася ў косці гаўно. Яшчэ ўгоблена
І Жукова аджалі бы беларуская аўдыторыя. Не, Гоблін увогуле у бані ў мяне. Гэты хлапец. Зневажаны мною як мага больш. Гоблін ёсць гоблін. Я думаю, што ведаеш, той, хто шукае, вось я опять же не рабіў ніякіх даследаванняў, нічога такого ў гэтым кшталце, але вось я сам карыстаюся некалькімі каналамі па крытыцы фільмаў і гэтак далей. Яны ўсе не супадаюць з маім меркаваннем заўсёды, але маюць велізарную аўдыторыю, больш за мільёнаў. Вось. І зноўку па сабе суджу, што людзі, калі шукаюць што-небудзь пра які-небудзь фільм, іх не задавальняе адзін канал заўсёды. То бок, калі, як ты кажаш, аджаць аўдыторыю, яно так не працуе, наадварот, яны будуць карыстацца абаімі каналамі. Яго папёрлі з Ютуба. Што? Я нават не ведаў гэтага. У сэнсе. У Гобліна няма каналу ўжо? Забанил? Я нават не ведаў. Хера сабе. Hate speech. У дачыненні да украінцаў, так? Зразумела. Не, ну так яму і трэба. Бо я менавіта з гэтай нагоды ад яго і адпісваюся, што там пайшла нейкая такая ўжо інфармацыя жорсткая. Што проста быў трэшак. Я не магу казаць, каб ён меў нейкую вагу ў маёй галаве інфармацыйную, але проста так ці інакш было цікава паслухаць іншае меркаванне на той ці іншы конт. А тут заслужыў. Інакш і не скажу. Заслужыў. Так яму і трэба. Ён быў смешны, так, там былі перлы, там былі такія перлы, просто жесть. Гэта факт. Тым часам 43 кіламетры засталося. Братва і кольцо, лепшы пераклад Толкіна. Магчыма, але ведаеш што? Не так даўно мне стала трапляцца ў шортах пераклад вось такі ганебны, як Гоблін рабіў, але не гоблінаўскі, пра гэтага Гаррі Поттера. Можа, табе таксама ён трапляўся. Карацей, нейкія пацаны расійскамоўныя гэта робяць. Там прыкол на прыколе. Там Дамблдор заўсёды пыхціць наркату усялякую і гэтак далей. Просто, бляха, ржач немажліва. Я памятаю, глядзеў уначы, ўжо жонка, дзеці спяць. Я ледзь трымаюся, каб не заржаць у галасіну. Мінусачку Гриффіндору. Блядь, это все. А мне яшчэ падабаўся такі караценькі шорт, дзе Дамблдор у дзверы такі: ты ачкасты там, типу, дрочыш на яго. Przygotuj się do skrętu w lewo. Блядь, просто там разрыв. Skręć w lewo. Лепшие ЛГБТ жарты, ну. Я яшчэ памятаю момент, там не толькі ЛГБТ, там яшчэ пра алкагалізм і так далей. Дамблдор такі на Гаррі Поттера: ведаеш, што я піў? Ён такой: не, он бярэ яму у нос прама, рыгае. Гэта такі жигулёўская. Типу. Przygotuj się do Жесть skrętu w просто. prawo. Skręć w prawo.
dotarłeś na miejsce. Do usłyszenia następnym razem. І так, ми привезли, нарешті ми привезли 1 з 24. Усё, зразумело. То бок не 12, а 24. Добра. Гэта мы приехали куды? Гэта Кунда, калі не памыляюся. Ну давай мапу. Estonian Paper. Кунда. Угу. Берем паперу, записываем. Город Кунда. И мы привезли у Estonian Paper. Крыжик есть. Ой, записал, дякую вялікі. Так, слухай, 12:30. Ці ёсць у тебя жаданне яшчэ выканаць одну задачу? Напиши, калі ласка, ці можем на сёння скончыць. Давай, так, стаміна яшчэ ёсць. Давай шукаць, сюды хадзі, гэта хадзі. Давай паспрабуем зноўку Estonian. Бляха-муха. Тут нема Estonian. Так, Латвіяс. Латвіяс. Зноўку нема. Ай, боже, что ты будешь з вами робить, га? Ренард, калі не памыляюся. Ренат. З Вроцлава у Даўгавпілс. О, гэта будзе гадзіна трошки далёка. Можа, нешта ёсць бліжэй? Ренат. Зразумела, толькі гэтае. Ренат ёсць. Так, чакай. Якія яшчэ два прадпрыемствы там былі? Ренат, Латвія, Estonian. Все гэта трэба праглядзець зараз у браузеры. Пакуты робяць чалавека чалавекам. Чалавек без пакут — трава. Паважаны мною пісьменнік. Мне падаецца, калі б ён быў жывы, ён бы атрымаў Нобеля. Дакладна. Ягоныя раманы лепш чытаюцца за Алексеевич. Алера, у цябе увесь блокнот перапісаны. Я гляжу, у нас ёсць нешта агульнае з табою. Накшталт гэтага блокноту. Так, Латвіяс. Вільняус. Яшчэ Вільняус. Такая я себе запишу. Вільняус. І пятае гэта Вільё. Вільё нейкае. Вільё. Добра. Так. Шукаем. Ох, цяжка з гэтымі задачамі. Вильняус. Это ВПФ. ВПФ. Что у нас маецца у ВПФ? Рига, Вильнюс. О! Гэта тое, што патрабуецца. Слухай, во. Гэтым мы сёння закончым. В Ригу трэба ляцець зноўку. Znaleziono sygnał GPS. System Polecieli. gotowy do pracy. When you need my I'm here when you need my Ale tam mieliśmy... Nieważne, znajdę nową trasę. О, ён яшчэ шэры. Як добра. Мы яшчэ выведаем то, што не выведвалі раней. Skręć w prawo. Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w lewo. Я калісьці, карацей кажучы, зноўка пра Быкава Zadanie раскажу, wykonane. чаму. Odmeldowuję się. Канешне, усе вучылі яго ў школе. Чыталі, гэтак далей, вялікая павага, добрыя раманы, ўсё такое. Але ўжо
калі я быў дарослы, W drogę. я на сваю галаву купіў кнігу, зборнік яго аповедаў. Сярод іх быў «Дажыць да світання». Я чытаў «У тумане». Карацей, «Дажыць да світання». І я яго прачытаў на сон. Ну, перад сном мне стаяла лямпа каля... Гэта было яшчэ ў Беларусі. Лямпа стаяла каля ложка. Вось все такія справы. Калі не памыляюсь, гэта быў пачатак 12 гадзіны увечара. Я яе прачытаў, і я да 5 ранку я проста не змог заснуць. Вось такое ўражанне зрабіла простае апавяданне, невялічкае, там было ну на 20 старонцы, 30, я ўжо не памятаю. Okej. Але халера яна настолькі моцна зачапіла, настолькі завіравала ў гэтай галаве, што ну яна нахер. Я ўжо раніцай пажалеў, што прачытаў увогуле. Настолькі моцны уплыў быў. Ніколі ў жыцці такого не было. Вось толькі прыблізна нешта падобнае было, калі я Ведзьміра чытаў Сапкоўскага. Вось далёка нагадваючы гэта адчуванне, ўсё што былі Skręć у w тую prawo. ноч. Ой. Мінус знак. Вось. Карацей, было цяжка. Таму для мяне гэта супер аўтар. Дарэчы, мой выкладчык беларускай літаратуры і мовы ў школе, ён з ім Jedź быў prosto, асабіста a знаёмы з następnie Быкавым. skręć w prawo. Бо гэта былі 90-е, яны яшчэ сустракаліся ў Менску. І Skręć ён w prawo. паводле ягоных аповедаў ён пісаў кандыдацкую. Таму яны сустракаліся. А ўжо потым у 97-м ці 8-м ён быў усланы да Фінляндыі. Дзякуй Богу, што фіны яго прынялі. Без усялякіх пытанняў. Ну, я маю на ўвазе Быкава самога. Бо мой настаўнік да самай смерці ўжо жыў у Беларусі. Skręć w lewo. Trzymaj się prawej strony. Наконт Сапкоўскага мяне сябра аднойчы сказаў, хачу прачытаць твор Сапкоўскага ў арыгінале, каб пацягнуць ангельскую. Jedź prosto. А што Анджэй Сапкоўскі пісаў на ангельскім у арыгінале? Ці гэта проста такі жарт? Адукацыя гэтага сябра. Мне падаецца, ён на польскім пісаў. Як пацягнуць ангельскую, я чытаў Толкіена. Jedź prosto. Я яму кажу, гэта, канешне, вельмі незвычайна паляпшаць ангельскі мову, чытаю Ведзьміра ў арыгінале. Па сапкоўскай наукі. Цяпер я разумею, гэта такі доўгі жарт. Я ў свае часы, я ж кажу, я чытаў Толкіена. Гэта было ў 2002 годзе, я купляў ягоныя кнігі. І сапраўды, калі чытаеш кнігу, там вельмі памыліўся трошкі, ну. Што сапраўды некаторыя дэталі, нягледзячы на тое, што рэжысёр, які знімаў трылогію, ён зрабіў гэта даволі падрабязна, але ўсё ж такі кнігу чытаючы, некаторыя дэталі яны вытлумачваюць некаторыя падзеі, якія ў фільме яны такія прабеглі скрозь іх, я б так мовіў. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Але я чакаю, каб ён мацней забыў гэты выпадак і хачу яму падараваць поўны зборнік па Ведзьміру на польскай.
Польскі не ведае зусім. Na rondzie zjedź drugie zwęgle. Ты хочаш, каб ён катаваўся ўсё жыццё астатняе. Zjedź z ronda. А ты ж можаш рабіць замову з Алегра тут у Польшчы? Ці яно недаступнае вам там у Літве? Walking on my own. Praying eyes, should I let it go? You said that it would change, but you're going home, and I'm losing hope. Одружання у Польщі я попрошу. Добре, зрозуміло. Я тут калісьці набываў некаторыя прадметы не праз Алегра, бо іх там не было, а праз Амазон. Напэўна, там на Амазоне таксама можа нешта быць. Трэба толькі параўнаць кошты. Бо я калі купляў на Амазоне, на Алегра гэта каштавала даражэй. Так што май на ўвазе, магчыма і так. Zjedź z ronda. Што некаторыя прадметы ці тавары гандлююцца на Алегра даражэй, чым на Амазоне. А Амазон на Літве, калі я не памыляюся, ён дакладна ёсць. Trzymaj się prawej strony. Jedź prosto. О, Джон Дір, здорово. Гэта ты ВРВ зноўку праехаў. Пасяўная скончылася. Пазаўчора ты ехаў наадварот у паварот, а сёння з павароту. Jedź prosto. Я за паўгады атрымаю больш праглядаў, чым за ўвесь 23. Расцем. Віншую, гэта вельмі добра. А ведаеш яшчэ, што прыемна, што як я назіраю з пачаткам вайны, цікавостка да беларускамоўнага кантэнту яна таксама вырасла. Значна вырасла. І нават, што мяне вельмі здзіўляе сапраўды у такіх старэчых каналаў, тыпу годна, будзьма беларусамі, вось Тутбай, пад імі вельмі часта сядзяць украінцы. І пішуць украінскую, канешне, што бок змяншаюць вось гэтую расійскую прастору. Вось гэта пазітыўны такі момант. Ён мне вельмі падабаецца, я б казаў нават, вельмі падабаецца. Бо так трошки распавяду табе пра сваё мінулае. У 98 годзе я быў падпісаны на газету ў Гродні, такая была паводня. Яна была беларускамоўна і з цягам часу, асабліва пасля 97-га, у ёй ўсё больш з'яўлялася беларускамоўных стацей, артыкулаў. Краіна то нумар 2 сярод гледачоў. Добра. Na rondzie zjedź pierwszym zjazdem. Вось. І крацей, улады лукашэнкаўскія, яны яе зачынілі. І з тае пары, скажем так, якія зачынілі ў 98-99 годзе, уже не памятаю дакладна,
у мяне пачаўся такі ўнутраны пратэст. Пратэст з-за таго, што ўсё больш станавілася расійскай мовы паўсюль. А я у сваім дзяцінстве, і вось ужо нават калі быў у сталым узросце, больш сталым узросце, уже перад паступленнем у ВНУ, то я заўсёды быў 2 разы на тыдзень мы з маім сябрам заходзілі ў краму гарадзенскую, якая называецца раніца называлась, то чамусьці ў голову радуніца залезла. Раніца. І мы там 2 разы на тыдзень спакойна заходзілі, шукалі нешта, і вось я бачу, як скарачалася палічка з беларускамоўным кнігам, так, выдавецтвамі. Вось, і мой сябра, вось я памятаю вельмі яскрава, што я свайму сябру кажу, што падзеі такія, што тыпу беларускую мову засоўваюць проста ў сраку куды-небудзь, каб яе не бачна было. На што ён мне заўсёды адказваў, што тыпу не халеры, гэта не так, бо самі беларусы самастойна адказваюцца ад гэтай мовы, бо больш выгодна размаўляць на расейскай. Вось, і толькі бачыш праз 20 гадоў, нават больш, нешта праясняецца, што я у той час, будучы зусім малым, усё ж такі на працягу гэтага жыцця свайго аказаўся правы. Што толькі зараз, што украінцы, бляха, што і мноства беларусаў, яны такія, блядь, што за херня? Дзеецца, бляха-муха! Твою мать! У мяне аж пахаладзела. Карацей, вось такія справы. Так, і зараз мне вельмі прыемна назіраць за тым, як вяртаецца цікавостка што да беларусаў, што да украінцаў. І калісьці я размаўляў з Янам, што, можа, і з табой, што вось мой контент я менавіта спрабую скіраваць не толькі на беларусаў, але і на украінцаў. Мы пронеслі крозь багата рокаў сваю мару пра вольную дзяржаву. Яна заўсёды з намі, што як ні круці. Калі будзе магчымасць пабудаваць вольную Беларусь, то з гэтага і трэба будзе пачаць, каб аднавіць сваю гістарычную свядомасць, каб аддзяліцца, не наўмысна аддзяліцца ад Расіі, а менавіта тое, што было скрадзена, вернуць, я бы так мовіў, таму што тое, што мне сёння удаецца паспазнаць праз дзеянне на Беларусі, што Пятра I, што гэта Івана Жахлівага, што іншых асобаў, бляха, проста халера, такая крыўда ўзнікае, што на расейцаў, што на палякаў, што на астатніх, такое, ведаеш. Непрыемна такое асэнсаваць, але неяк прыйдзецца з гэтым жыць. І знайсці з усімі паразуменне. Нават з Расіяй, нават у сённяшні момант усё роўна ты разумееш, што ніяк ты ад яе не адарвешся на 100%. Ніяк. Гэта проста немажліва. І трэба навучыцца неяк жыць з імі. І зноў паўстанне ў цэнтры Еўропы, вольная магутная краіна. Так. А я нават не сумняваюся, што магутная, гэта не проста для слова. Бо насельніцтва, якое сёння маецца, ну, няхай яно вольнай стане, гэтыя 6 мільёнаў ці 7, колькі там зве зараз, яны проста застануцца ў той колькасці, якая ёсць. Нават з гэтай колькасцю людзей усё роўна можна будзе зрабіць вельмі паспяховую краіну, вельмі паспяховых людзей і насельніцтва спакойным чынам, калі ніхто не будзе перашкаджаць, асабліва з усходу, яно дарасце до 20, до 40, колькі б там не было мільёнаў чалавек. Таму што на такой тэрыторыі колькі ў Японіі пражывае? 80? 70 мільёнаў. Я бывае пад... карацей, загуглі сабе песню «Нежыволь Украіна». Я бываю пад яе. Жму вайбе ў мацоўні, добра.
Я люблю робіць, калі робіць фізичныя такія упражнення гэта, то под Offspring, под іх альбом Американо. Ён мне вельмі заходзіць у гэтым сэнсе. О, глядзі, што тут нейкая сумная паліўная станцыя. Можна Trzymaj się праз яе prawej праехаць, strony, a не? następnie skręć w prawo. Ці яна глухая, нема выезда там. Нема, там чорная. Коуна, мы доехали амаль до Коуна. Я бы тебе у телеги перекинул на прямую песню. А у мяне, калі што, у тэлегі нават і налады не мяняліся з моманту выезду Беларусі. Я памятаю, што Ваданосава спрабавала мяне знайсці, не знайшла. Бо там нейкія блакіроўкі стаяць ці штосьці падобнае. Трэба неяк паспрабаваць там змяніць усё, каб можна было пісаць незнаёмым людзям. I need a scarecrow after what you did. 'Cause all of the birds know that I'm almost dead. I'm barely breathing. You left me in pieces. Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Don't wake me Zjedź w prawo. not in this century. Don't wake me up. 'Cause you're just a ghost inside my head. You're just a ghost, you're never there. You're just a memory. А, ти у Discord послав? Добре, дякую велике. І ми вже амаль що доїхали, поглядів вже на мапу. Там стяжок лунає. Буду чекати реакцію. Але ти, слухай, дочекаєшся я тільки у понеділок, бо на сьогоднішній день ми вже скончили. Ось ми ж зараз доїдемо, відвеземо. Następnie zjedź w prawo. Усі налады позміняємо, відмітимо у версі зліва, що ми виконали 2 з 24. І будемо розвітуватися. Напишу враження. Добре, напишу в Дискорді. Not in this century. Don't wake me up. 'Cause you're just a Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo. Zjedź w prawo. Skręć w prawo. inside my head. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo. Доїхали Przygotuj почервонівши. się do skrętu w lewo. Надо буде, треба буде телепортуватися у гараж Skręć w спочатку lewo. і відпочити. Przygotuj się do skrętu w prawo. Skręć w prawo, a następnie skręć w lewo. Skręć w lewo.
Отчиняй браму, что ты стоишь? Jesteśmy na miejscu cali i zdrowi. Доехали нарешті. О, Гранд-тур. Что? Гранд-тур. 3 з 5. А я забыўся нават, што гэтае дасягненне маецца. Трэба будзе паглядзець, што там мне па ім. Так, зараз мы адметім. Гэта у нас можна скрыць, так. Вось яно. Тут мы адзначаем 2, а не з 12, а з 24. Засталося одно. Добра. Добра. Так. Зараз тэлепартуемся ў горад, адпачываем. Захоўваем гульню. Куды тэлепарту? О, няхай будзе ў Парыж. Паядзім трохі круасанаў. Добра. Адпачылі. Адпачылі і захавалі. Так, што Гранд-тур? Я забыўся, што Гранд-тур я выконваў, але у мяне не атрымоўвалася. То бок я весь стрым катаўся па гэтых замовах, якія былі, так, і яно не выходзіла ў мяне залік. У залік не шло. То бок у мяне як застапарылася 2 з 5, так засталося. Вось зараз мы выканалі задачу, якая пайшла ў залік, што было неспадзявана. Вось бачыш. Вось. Ну там у Гранд-тур трэба ж без штрафаў у дамагу. Так. Я разумею, без штрафаў у дамагу. Вось. І ўсё гэта рабіў на стрымы. І нічога не пайшло за лік, карацей. Вось, добра. ВРВ абавязкова паслухаю тое, што мне даслаў Discord, напишу там жа ж табе акурат. Ну так, учасна, сапраўды, я памятаю. Я там замарочваўся на стрыме і страціў амаль увесь дзень на тое, каб вылічыць, і нарэшце, урэшце рэшт, я зрабіў усё як трэба, без усялякіх праблемаў, ва ўсіх правілах і так далей, і ўсё роўна не пайшло ў залік. Было такое, карацей. Вось, таму неяк выпадкова 3 з 5. Няхай так і будзе. Добра, дзякуй табе, ВРВ, як абяцаў, паслухаю і напишу ў Discord табе ўсё. Будзем там трымаць сувязь. Сёння ты адзіны, хто застаўся, дарэчы. Вось, дзякуй табе вялікі яшчэ раз. На сёння мы скончым. Акурат уже 1 гадзіна дня, ты якраз акурат пойдзеш у мацоўню. Добра табе трэніроўкі. Вось. Дарэчы, сёння ж пятніца, таму ўсіх віншую з гэтым днём, таму што заўтра і паслязаўтра усе народныя, усе светлыя, выходныя. Добра вам правесці сённяшні дзень і вечар, добра правесці вам выходныя, якія у вас будуць уперадзе. Хай складаецца найлепшым чынам. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце ўкраіну. Разам мы пераможам, безумоўна. Вось. А на сёння гэта ўсё. Дзякуй за ўвагу і да пабачэння да панядзелку. Пакуль.